Добрый вечер, понеділка. Зараз я хутенько выключу своє повідомлення. Бо перешкоджать зараз будуть. Так. Чим ми займаємося сьогодні? Ми будемо проходити далі. Ми скончили у середу. Скончили на тим, що ми були у Тартари. Сьогодні я планую трошечки по йому походити, тому будемо ще прикладно нормально так пошкацовуємо сьогодні. Що у нас? У нас некалькі метаў одразу у Тартари. Нам потрібно здобути персон з самых ніжніх паверхаў, 10 самых пачатковых. Я не ўпэўнены дакладна якіх, але гэта прыкладна будзе першыя 30-40 паверхаў. Ворагаў там мы нават звычайнымі атакамі будем забіваць, таму гэта не толькі праблема. Праблема знайсці канкрэтных. Я шукаю двух джекаў. Джек Фрост і Джек Лэнтарн. А пасля гэтага мы паспрабуем прабіцца як мага вышэй у высокіх паверхах. Але гэта ўжо не важна, як далёка мы там зойдзем, бо мы яшчэ сюды будзем наведвацца пазней. Гэта не абавязкова рабіць сёння. Зарэгістравалі сваіх персон, такім чынам мы зможам іх прызываць пазней. У сэнсе прызываць, нават калі мы ад іх пазбавімся, мы можам сабе атрымаць яшчэ копію гэтай персоны ў любы момант. А я пачну хутчэй за ўсё. Я не ўпэўнены, якія нават узроўні ў тых персон, але гэта будзе павінна быць даволі проста. Я зараз палячыцца трэба. Наконт палячыцца. Лепей нават прадметамі, мне падаецца, ўжо лячыцца, бо ў мяне настолькі да халеры розных. Так, будзем карыстацца проста прадметамі. Ну і хопіць. Літаральна з увахода пачнем. Самага пачатку. Ворагі нас тут будуць баяцца і бегчы ад нас. Мы даўжэй будзем анімацыі чакаць. Зараз тут буду паскараць усё. Смешная колькасць досведу 33. Літаральна. Гэта нічога в нашых памерах. На нашых памерах ўжо нам патрэбна штосьці, што будзе даваць, напрыклад, там 10 000 досведу, гэта ўжо штосьці такое сур'ёзнае. Мне падабаюцца першыя паверхі, я ўжо трошачкі забыў нават якія яны. Так, анёл нам не патрэбны. Для тых, хто, магчыма, не ведае, што мы ўвогуле і што ўвогуле ва ўсёй гульні адбываецца, так як у нас часу зараз будзе даволі да халеры, я буду крыху распавядаць. Мы за ўвесь час, я падабіў увогуле результаты таго, што ўсіх падзей гульні за апошнія N гадзін. Мы, як галоўны персанаж, апынуліся перайшлі ў новую школу. Нашы бацькі, мы сірата, і нашы бацькі памёрлі некаторы час таму. Як вядома, хутчэй за ўсё 10 гадоў таму, наколькі я памятаю. Там лічбочка ўзгадвалася, але я дакладна не памятаю, якая.
І пасля таго, як яны загінулі, прайшло вось даволі шмат часу. Мы трапілі ў новую школу, і літаральна гульня пачынаецца нашага першага дня не ў самой школе, а калі мы нас запісалі ў інтэрнат асабіста, часова, ёсць такі па тыпу часовы інтэрнат. Нас перавялі ў гэтую школу, і мы трапляем увечары. Мы прыязджаем даволі позна, бо нешта не тое было з цягнікамі. Хутчэй за ўсё нехта скочыў на гэтай сам на рэйкі. І за гэтага усе цягнікі трошачкі запаволіліся. І у гэты ж сам час мы дзесьці пасля паўночы мы трапілі на гэты востраў. Мы ехалі на цягніке. Мы выйшлі са станцыі, але станцыя неяк дзіўна пачала выглядаць. На той момант мы яшчэ не ведалі, што гэта цёмная гадзіна, у якой мы зараз, напрыклад, знаходзімся. Мы апынуліся ў цёмнай гадзіны, але мы пайшлі да нашага да нашага інтэрната. І ў інтэрнаце, вітаю, Рэгана, я зараз распавядаю коротка, з-за таго, што мы сёння будзем прабіваць тартар, я літаральна на другім там паверсе зараз, чацвёртым ужо паверсе, то тут падзей не толькі шмат будзе, я шукаю вельмі нізкага ўзроўня персоны, не ўпэўнены, як дакладна, дзе я іх знайду. Ось, і таму мне лепей за гэты час просто падсумую па тыпу, што было ў папярэдніх эпізодах і што куды гісторыя ідзе. Ось. Гісторыя пачала, хутчэй за ўсё тут не будзе, працягваем далей па паверхах. Дык вось. Мы апынуліся ў цёмнай гадзіне, але мы тады яшчэ не ведалі, што гэта такое. Цёмная гадзіна — гэта асабісты час паміж аднім днём і другім. Нічога новага. Паміж двумя днямі, і гэта літаральна адзіная гадзіна. Але ж для нас проста выглядае неяк усё дзівосна навокал. Мы даходзім да нашага інтэрната, і нас сустракае дзіўны хлопчык з дзіўнымі вачыма. У нейкай цельняшкі, альбо у чым ён там. Дык вось, ён пытае нас падпісаць кантракт і гаворыць, што гэта будзе залежаць наша будучыня. Наш галоўны герой лічыць, што гэта неяк звязана па тыпу з тым, як ён выходзіць у інтэрнат, але гэта ўвогуле не да гэтага. Ён падпісваецца на то, я так разумею, я нават не пэўны, што ў гэтым кантракце тут знаходзіцца. Хутчэй за ўсё гаворка ідзе пра тое, каб ратаваць сусвет, бо гэты хлопчык потым з'яўляецца нам і распавядае аб тым, што ўсё даволі дрэнна ідзе у гэтым самым у сусвеце, і ўсё будзе горш. Але ў гэты момант мы ўсё гэта не ведаем. Маленькі хлопчык літаральна знікае перад намі пасля гэтага, і мы сустракаем чалавека у гэтым інтэрнаце, першага чалавека ўвогуле за увесь шлях нашы ад станцыі да інтэрната. Гэта дзяўчынка Кіріджо. Яе прозвішча будзе потым уплываць, яно вельмі глыбока звязана з сюжэтам. У яе ў руцэ пісталет, і яна літаральна выглядае так, быццам бы збіраецца на нас напасці. Але ўсё, яна разумее, калі яна разумее, што мы не яна пераблытала нас з кімсьці, і яна вырашае, што не, ўсё ў парадку, і страіць у нас не будзе. Таксама з ёй з'яўляецца яшчэ адна дзяўчынка, Такеба, Юкары Такеба. Мы потым яшчэ да яе вяртаемся. Яны ўдваіх, калі разумеюць, што гэта не пагроза, гавораць, што па тыпу не бянтэжся, гэта ўвогуле не пісталеты, нічога такога, просто па тыпу небяспечны час, ўсё такое, ідзі карцей спаць. Вітаем у нашым інтэрнаце. Усе гэтыя дзіўныя падзеі, на наступны дзень усё выглядае нармальна, і мы ідзем у школу. Мы ходзім у школу, праходзіць некаторы час. Нам паказваюць сцэны, нам як гульцам, але не галоўнаму герою, што падчас нашага сна. Вітаю, Івалдай, я крыху распавядаю, што ўвогуле ў гульні і як. Мы зараз у самой гульні праходзім нізкія паверхі, бо я шукаю вельмі слабыя персоны. Дзве. Я не ўпэўнены, на якіх яны дакладна паверхах будуць. Ось, я таму чышчу паверхі, на якіх мне літаральна ўсё можна аўтаматычнымі проста... Які зараз босс. Зараз будзе... Сёння мы, хутчэй за ўсё, да босса не дабяремся. Дакладна не дабяремся. 22 дні да наступнага босса, і зараз мы займаемся тартарам, я трохі падмацоўваюся.
Вось. Target А, eliminated. Две дзяўчыны нас пакідаюць, мы ходзім у школу як звычайна ў пачатку гульні. Увогуле пытаеш? There's a treasure chest. Зараз будзе, павінна быць 10-го мы перамаглі, 10 я з'явіўся, але 10 не з'явілася. Павінна быць 10 па лічбе, а ўсяго іх 12 павінна быць. То бок мы не тое, каб далёка. Цікава, у якой колькасці яшчэ і з'явіцца. Можа з'явіцца адразу 10 і 11, альбо можа ў траіх, не ведаю. Быў 9-10, але ж не з'явіўся 10. Я думаў, што яны літаральна толькі ў пачатку гульні былі два босы, якія былі па адзінке, а потым яны заўсёды парамі ішлі. Вось, такая справа. Так вось. Мы пачынаем хадзіць у школу, і для нас усё нармальна, але нам паказваюць, нам як гульцу паказваюць, што увесь час уначы за намі назіраюць, за тым, як мы спім. Назіраюць вось гэтыя Кіріджа, яшчэ там хлопец, боксёр, і яны яшчэ прысядателі. Яны назіраюць за нашым сном. І яны разумеюць, што у нас ёсць нейкі патэнцыял. Гэты патэнцыял будзе потым да яго звяртацца гэта персона. Наша асабістасць у тым, што мы можам падчас цёмнай гадзіны адчуваць яе. Большасць людзей гэтага не можа. Нават калі яны могуць адчуваць гэтую цёмную гадзіну, то... Блин, куды ты пабег? Ідзі ты сюды. Нават калі яны могуць адчуваць гэтую гадзіну, яны ўсё роўна не будуць памятаць, што адбывалася падчас яе. Праз некаторы час, літаральна там праходзяць некалькі тыдняў, мне падаецца, не памятаю дакладна, што па часе. Вось цікава, а босы, якія ў дваіх, яны можа лічыцца ў гульні як адзін, адна зустрэч. Не, у іх 12 з-за таго, што іх 12 аркан галоўных. У мажорнай аркане знаходзіцца 24 карткі. Наколькі памятаю, зараз лічбу могу пераводзіць. Але толькі 12 з іх увасабляюць сабой нешта чалавечае. Па тыпу, не ведаю, іерафант, павешаны, альбо штосьці такое. Яны ўяўляюць сабой чалавека. І я не памятаю, з якой нагоды, але нам літаральна ў самой гульні персанажы гавораць: мы вылічылі, іх павінна быць 12. Гэта самы Sims 3. Гэта не Мафія 2. Не. Вось. І гэтыя босы, якіх мы сустракалі, яны адпавядалі карткам мажорнай арканы. І вось персанажы нейкім чынам вырашылі, што вось іх будзе толькі 12. То бок гэта дакладна не адна сустрэча лічыцца. Ось, але нешта тут не сыходзіцца, бо час у гульні мы павінны змагацца на працягу года. І год дакладна не пройдзе, калі ёсць пытанне да гэтага. Вот. Што мы адбываецца дзіўная рэч падчас адной з начэй. На наш інтэрнэт нападаюць. Пра гэта разумеюць і ведаюць усе, адзіныя мы нічога ні галер не разумеем, нам проста гавораць пра такую: ідзі вось з ёй, з Юкары, так, бо я іх згадваў трохі раней. Ідзі з ёй, з дзяўчынкай гэтай. Яна табе, калі вы тут новенькія, карацей, вы ідзіце, спрабуйце выбрацца з інтэрната, вы будзеце ў бяспецы звонку. На сам інтэрнэт нападае велізарная істота, якая літаральна састаіць з нейкай гіганцкай колькасці рук. І яна адна з рук носіць у сябе у руцэ нясе маску, на якой напісана лічба 1. Падчас нападзення усе астатнія спрабуюць, там у нас у інтэрнаце літаральна 2-3 чалавекі, яшчэ акрамя нас. Яны спрабуюць змагацца з гэтай ценью дзесьці звонку. Якую іх справу мы не ведаем у гэты пэўны момант. І мы проста накіроўваемся, спрабуем выйсці, але дзверы зачынены, і выйсці з будынка не атрымліваецца. І героі накіроўваюцца на самы дах. І лічаць, што там будуць у бяспецы. Героі я маю на ўвазе Юкары Такеба і галоўнага героя. Там жа ў версе адбываецца новая рэч. Ці варта гэта адчыняць? Ці ўсё будзе бескарысная рэч тут? Допустим. Не трэба.
Я ўжо апісаў, як выглядае цень. У самы момант такі вельмі напружаная кат-сцэна адбываецца ў версіях на даху. З'яўляецца залазіць на паверх, на самы дах, залазіць велізарная гэта цень з рук і спрабуе напасці. Яна накіроўваецца да Юкары Такеба, а яна ў гэты момант робіць дзівосную рэч. Яна спрабуе выстрэліць сабе дастае пісталет і спрабуе выстрэліць сабе ў галаву. Галоўны герой ні халеры не разумееце. Вось, і цень выбівае пісталет з рук Юкары. Галоўны ж герой па невядомай прычыне ён вырашае, што гэта будзе добра, калі ён бачыць, што Юкара ў небяспецы і каля яго ног ляжыць яе пісталет. Ён вырашае, што гэта тое, што робіць ён чамусьці, вырашае, што гэта правільна зрабіць тое ж самае, што яна. Ён паўтарае гэта і страляе сабе ў галаву. Таму што яму быццам бы нешта шэпча ў вуха, з ім размаўляе нешта ўнутры яго. Тое, што размаўляе ўнутры яго, і з'яўляецца яго персонай. А яго персона... Як ён? Блін, зараз спрабую згадаць. Арфей, вось, Арфей. Яго персона, і яна ў гэты момант абуджаецца. Але з Арфеем нешта здараецца. У першы жа момант, калі ён вызываецца, Арфей разрывае знутры яшчэ адна персона, якая выглядае як... Не ведаю, як такі дзіўны рыцар з 10-8 трунамі за спіною. Яна крычыць і выглядае проста як вар'ят нейкі. Пасля разрывае знутры, то бок знікае наша персона. І разрывае літаральна за пару удараў, разрывае у гэтага босса, як потым яны будуць боссамі ў нас, вось гэтую асабістую моцную персону з лічбай 1. Разрывае без ніякіх праблемаў. Блін, няўжо ніякіх карысных персон не ўпадзе? Дык вось. Пасля гэтага нешта быццам бы выглядае як гліч, і персона вось гэта дзіўная замяняецца зноў жа на Арфея, і Арфей выглядае так, быццам бы нічога не здарылася. І пасля гэтага ён знікае. Наш галоўны персонаж падае страчвае прытомнасць, і на гэтым мы як бы знікаем на пару тыдняў і не ўдзельнічаем у жыцці школы аніяк. Пасля гэтага нам распавядаюць усё літаральна базу таго, што адбываецца. Тое, што мы зрабілі, гэта абудзілі персону. Яна звычайна абуджаецца ў момант небяспекі альбо нейкіх вельмі моцных пачуццёў. І гэта якраз такі тое, што з намі і здарылася. З гэтай персонай потым усе персонажы зараз у нас тут двое, трэці сабака ўжо пабег наперад, я яго паспытаў. Мы ўсе можам кантраляваць персон. Што ўжо знаёма тут нават у... Так выглядае прызыў персоны. Але наша персона вельмі асабістая. Толькі ў галоўнага героя персона можа змяняцца. Наша аркана за гэтага называецца дурань. Дурань у Таро гэта чалавек, які атрымлівае літаральна прадказанне ад карт Таро. Гэта чалавек, які пачынае падарожжа. Усё прадказанне ў картах Таро гэта яно называецца падарожжам дурня, то бок распавядаецца яго гісторыя таго, што з ім адбудзецца. Ён адразу пустое месца, і месца, якое не таму, што ён пустое месца, гэта дрэнна, а пустое месца ў сэнсе, што гэта месца, якое можна запомніць чымсьці, то бок гэта месца бясконцых магчымасцяў адначасова. Вось. Наш галоўны герой і з'яўляецца вось гэтым дурнем, які праходзіць праз усю гульню і даведваецца штосьці новае і сустракаецца з іншымі персонажамі на сваім шляху. Калі якога больш за ўсіх персон так, яно так і ёсць. Дык вось, наша асабістасць канкрэтна ў тым, што наша персона ёсць, і яна Арфей, якая належыць нам. Але ж мы можам замяняць нашых персон пад жаданне і пад сітуацыю. Зараз я гэтым займаюся, я спрабую знайсці патрэбных мне персон у ніжніх паверхах, бо я іх прапусціў. А на больш высокіх паверхах яны не з'яўляюцца, бо яна даволі слабая. Я нават не ўпэўнены, як далёка нам патрэбна забрацца, але я ўпэўнены, што яна ў пачатку, я іх бачыў у пачатку. Ось. Праз гэта мы яшчэ даведваемся з групоўкай. Мы ўжо пачынаем, гэта групоўка пакрыху на працягу гульні, яна пашыраецца, і ў яе дадаецца шмат персонажаў, кожны са сваёй гісторыяй і падзеямі.
Мы нават яшчэ не ведаем гісторыі ўсіх персанажаў, нам яшчэ хапае чаго даведацца. Oh, there's a treasure chest. Але галоўны сюжэт ідзе далей, распавядае пра тое, адкуль бяруцца вось гэтыя велізарныя цені і ўвогуле пра цёмную гадзіну. But please be Цёмная careful. гадзіна гэта, як я ўжо сказаў, гэта гадзіна паміж двумя днямі, паміж бягучым і наступным. У гэтую гадзіну усе людзі ператвараюцца ў труны, і яны не могуць адчуваць у гэты момант нічога. Але калі нейкім чынам цені дабяруцца і заб'юць альбо неяк пашкодзіць гэты момант неяк не гаворыць, хутчэй за ўсё забіваюць, гульня канкрэтна не гавораць пра гэта. Калі чалавека заб'е цень падчас цёмнай гадзіны, напрыклад, дабярэцца ўнутры яго труны, альбо чалавек быў у гэты момант без труны, то гэты чалавек быццам бы страціць душу. І гэта людзі заўважаюць, звычайныя людзі заўважаюць гэта, то бок нешта здарылася з чалавекам, але выглядае так, быццам бы нічога нельга выправіць, ён проста дрэнна сябе адчувае. Гэта пачалі называць сіндромам апатыі. То бок проста як нейкую хваробу, лячэнне якой ім невядома. Мы жа ведаем, што гэта ўплыў ценяў, і калі б ценяў не спыняць, то людзей з гэтым сіндромам апатыі будзе ўсё больш і больш. Групоўка, з якой мы зараз знаходзімся, займаецца ў асноўным тым, што спрабуе спыніць цёмную гадзіну і зрабіць так, каб на людзей перасталі нападаць цені, бо аніяк па-іншаму ж не могуць бясконца бараніць людзей ад усіх. Калі мы перамагаем босаў, колькасць людзей, нават тых, хто ўжо быў пад уплывам сіндрома апатыі, яны зноў вяртаюцца ў нармальны стан. Сам жа Тартар, гэта асабістая гісторыя, у якім мы зараз знаходзімся, пра яго я асабіста яшчэ распавядаю. Групоўка, спачатку падаецца, што групоўка нічога не ведае амаль пра тое, што нам проста гавораць літаральна ідзі туды, рабі вось гэта, і на гэтым мы літаральна і скончваем. Але насамрэч, нашым дзяўчыны Кіріджа, якую я ўзгадваў, ім насамрэч вельмі вядома, што плюс-мінус вельмі вядома, што адбываецца, і ведаў іх значна больш, чым у нас. І гэта ўжо адбываецца прыкладна апошнія 10 гадоў. Што дзіўна гэта супадае з тым, як даўно загінулі бацькі галоўнага героя. Але зноў жа, як яны загінулі, нам нічога не вядома. Галоўны герой, ён маўклівы і нічога не распавядае. А вось, можа, мы даведаемся крыху пазней у гульне. Мне падаецца, гэта вельмі важны момант у гульне будзе. А вось, групоўка, наша група пачынае даследаваць Тартар. Дагэтуль яны не маглі, ніколі не хадзілі ў Тартар, але з тым, што ў нас дадалося там у пэўны момант адразу некалькі людзей, а людзей ўжо становіцца дастаткова, каб можна было ісці і паспрабаваць зайсці ў гэтае месца. Сам па сабе Тартар з'яўляецца на месцы нашай школы, у якую мы ходзім, у тую самую школу, якую нас перавялі, людзі з якой за намі даследуюць. Мне падаецца, і перавод таксама адбыўся не сам па сабе, а з-за таго, што камусьці гэта было карысна. Хутчэй за ўсё, наш прадседатель неяк гэтым звязаны, гэта ўсё яшчэ ніяк у гульнёй не распавядалася. Вось, Рэгана ува ўсіх больш ведаў, чым у нас, нават у сабаку, акрамя Джунпэя. Так, адзіны, хто не разумее, што адбываецца, гэта Джунпэй, я ўпэўнены. Так, гэта адзін раз, калі я зараз прарвуся і пераключуся на тое, што адбываецца ў гульне. Давайте паспрабуем звычайным атакам. Павінны наносіць... Колькі ўрону. Гэта ўвогуле не праблема была. Смешны досвед. Нават не сур'ёзна. Так вось. Тартар гэта гіганцкая вежа, якая з'яўляецца на месцы нашай школы. Вось мы зараз знаходзімся на першых паверхах, і яны нагадваюць паверхі, ніжнія паверхі школы, толькі вельмі змянёныя, такія пераблытаныя калідоры бясконца змяняючыся. Вось. Але яны яшчэ нагадваюць школу. Тартар з'явіўся на месцы лабараторыі. Гэта нам становіцца вядома значна пазней. Тартар з'явіўся на месцы лабараторыі 10 гадоў таму. І 10 гадоў таму карпарацыя Кіріджа, і гэта не супадзенне, што адна з дзяўчынак мае такую ж фамілію, як і назва карпарацыі, якая гэтым усім займаецца. Карпарацыя Кіріджа займалася даследаваннем ценяў яшчэ да таго, як увогуле Тартар з'явіўся.
Яны збіралі іх разам у адным месцы і рабілі свае эксперыменты. І 10 гадоў таму нешта пайшло не так. Магчыма, ад таго, што яны сабралі зашмат гэтых ценяў у адным месцы, можа яшчэ з-за чагосьці. Але ўсё гэтая халера выбухнула. І у гэты момант і з'явілася цёмная гадзіна. Час здвінуўся літаральна на 1 гадзіну. І цені, якія дагэтуль узарваліся разам з лабараторыяй, яны распаўсюдзіліся, я так разумею, па вялікай тэрыторыі. Зразумела, што ў рэальным сусвеце нічога такога дрэннага не адбылося. Гэта адбылося ў часе паміж днямі, і ніхто не можа нават адчуваць гэты выбух. І результатам гэтага выбуха велізарныя цені сталі, якія босы, якіх мы збіваем, якія апынуліся вельмі далёка ад лабараторыі. І на працягу, я так разумею, гэтых 10 гадоў, але для іх гэта было значна менш часу, бо яны-то існуюць пачатку цёмнай гадзіны зараз. Яны спрабуюць дабрацца да гэтага тартара, і пакрыху яны, праз 10 гадоў яны пачалі даходзіць да яго. І мы з'яўляемся тым, хто стрымлівае іх ад таго, каб апынуцца ў ім. Невядома, чаму іх прываблівае так тартары, што будзе, калі яны дабяруцца да яго, што будзе ў гэтым дрэннага. Але ж, зноў жа, можа мы даведаемся трошкі больш пазней, бо зараз нам гэта невядома. Пакуль мы лазім праз тартар, пакуль мы праз яго прабіраемся далей, мы знаходзім дакументы, якім 10 гадоў. То бок літаральна гэта кавалкі лабараторыі, проста якая з-за вось гэтага ўзаемадзеяння з сусветам духаў, як не духаў, нават мар, хутчэй за ўсё, ідэй, эйдасаў, яна хутчэй за ўсё гэта ўсё сламалася і пачало паводзіць сябе вельмі дзіўна. Вось, і дакументы гэтыя змаглі захавацца без праблем, і можам пачытаць, што людзі літаральна за пару гадзін да выбуха планавалі. Вось. Карпорацыя жа Кіріджа у выбухе загінула даволі шмат людзей, якія ўвогуле ведалі пра цёмную гадзіну, пра даследаванне, і нават дзед нашай сяброўкі Кіріджа, як яе ж імя, не забываюся. Міцуры. Дык вось, яе дзед загінуў у тым выбухе, але яе тата застаўся жывы, і ўсё яшчэ кіруе карпорацыяй. Карпорацыя працягвае, магчыма, працягвае даследаванне, магчыма, спрабуе выправіць. Там у нас была нават сустрэча з яе татам. Карпорацыя, я не ведаю іх мэтаў, я бы сказаў так, што яны выглядаюць так, быццам бы як людзі, якія жадаюць выправіць памылкі сваіх бацькоў. Але я да канца не ўпэўнены, я ім не вельмі давяраю. З гэтай гісторыі ўсё, і таксама звязана дзяўчынка, якую я ўзгадваю, на якую напала цень першы босс. Юкары Такеба, яна таксама звязана з гэтай гісторыяй, бо яе тата загінуў 10 гадоў таму. Больш за то, яе тата, зараз я трошечки перапынуўся, мы зараз пераходзім з аднаго рэгіёна тартара ў другі. Зараз дызайн павінен... не, падаецца, не зараз, дызайн павінен змяніцца трошечки пазней. Добра, зараз паглядзім, калі зменіцца, калі не зменіцца. Так, дызайн змяніўся, як вы бачыце, гэта ўсё зусім па-іншаму далей ідзе. Спадзяюся, патрэбна не персона будуць дзесьці тут. Яе тата быў галоўным навукоўцам у гэтым праекце, звязаным з ценямі. І ён загінуў 10 гадоў таму. Больш за тое, яе тата і выклікаў гэты выбух, як нам паказалі ў запісах перад выбухам. На відэа засталося яго паведамленне, якое ён жадаў перадаць тым, хто, магчыма, будзе назіраць за гэтым пазней, спрабаваць выправіць. І ён пытаў, каб людзі выправілі іх памылку. Юкары Такеба, на жаль, зараз яна не ў камандзе, але я зараз, каб у вас было візуальна нейкая сувязь. Вось яна, я ж хутчэй за ўсё не пакажуць. Вось яна, Юкары. У яе аркана закаханая, Lovers. Я гаварыў яшчэ праз дачку карпорацыі. Вось яна. У яе аркана імператрыца, Міцуру Кіріджа.
Вось. І гэтыя персанажы, яны пакуль самыя глыбокія. О, у нас трошки дадаецца на Гаррі Поттера і філасофскі камень. Калі што, там павінны быць яшчэ больш высокія ўзнагароды, калі цікава, вулчара можна будзе... Так, пачакайце-ка, я не чую зноў... Дзе вы мой? Дзе гук? Дзе мой гук? У нас 400 ўжо выніка пагараецца на Гаррі Поттера і філасофскі камень. Hello there. Вулчара дасць. Не, ну гука я не за гэтага не чую. Вось. Oh, there's a treasure chest. Гэта інфармацыя пра двух персанажаў. З кожным персанажам звязана нейкая гісторыя, але зараз я зараз пакрысе распавядаю асноўнае. Ну куды ты бяжыш ад мяне? Тень, стой. Яны мяне баяцца, бо я значна мацней, чым яны. Ты, каб здаць, стой. Да хоць каго. There are two targets. Her leader took them out. Гэта тень, якая была каля мяне. Нічого, і я заб'ем. Her leader took them out. Нешта карыснае будзе? Не, на жаль, гэта не патрэбна нам персонал. Але мне падаецца, мы павінны быць дзесьці на тым самым месцы, дзе ўжо павінна быць патрэбная мне, бо дзесьці тут, хаця бы адна з іх. Спадзяюся. Зараз 3000 па 100 поінтаў закінь. Не, выглядае так, што 400 гэта было максимум. Мне падаецца, там другая ўзнагарода была на 500, не? Так, другая ўзнагарода на 500, там было крышечку пачакаць. Я, на жаль, не магу зрабіць некай кнопкі, якая закіне па тыпу ўсе поінты, якія ў вас ёсць, альбо сваю лічбу нейкую увесці. Альбо я не разабраўся, альбо нельга такого. Ось. Дык вось. І All-in. Так, вось прыкладна такое. Бо я так разумею, што гэта будзе даволі цікавая опцыя. І зараз вяртаючыся да падзей. Мы даведваемся на працягу гульні, ўжо прайшло шмат часу, і я распавядаю зараз усё не ў храналагічным парадку, я распавяю толькі самы пачатак гульні ў храналагічным парадку, далей астатняе расцягнута ў часе, і час ад часу у нас бывае такое, што адна лінія сюжэта працягваецца далей, а другія ўсе спыняюцца, і мы нічога новага не даведваемся. Вось. Сітуацыя па тартару. Мы зараз ужо усе велізарныя цені, якія падчас выбуха з'явіліся, альбо не з'явіліся, альбо проста іх раскідала па мясцовасці. Мы забілі 9 з 10, і атрымліваецца, што калі мы заб'ем... яшчэ трэба будзе важны момант распавесці, тады калі яны з'яўляюцца, але да гэтага зараз вяртаемся. Мы забілі 9 з 12, прабачце. Засталося літаральна 3. Мы таксама ведаем, у іх ёсць сістэма, калі яны з'яўляюцца. Яны з'яўляюцца заўсёды пры поўным месяцы. І такім чынам можна прадказаць, што можна чакаць. Адно альбо дзве моцныя цені. О, апошняя. Давайте. Нагарода досвід. У нас яны з'яўляюцца падчас поўнага месяца, і справа ў версе можна нават адзначыць. Ёсць дата, зараз месяц які дзень тыдня, які час увогуле у дні. Зараз Dark Hour, цёмная гадзіна. І ёсць также паказана, якім стане зараз знаходзіцца месяц. З самага пачатку гульні нам паказваецца месяц, а потым, калі мы даведаліся, калі дакладна з'яўляюцца цені, нам літаральна паказваецца, колькі дзён засталося да поўнага месяца. Час у гульні ідзе, калі мы робім нешта. Адзінае, то бок любыя дзеянні, калі мы пачынаем і скончваем, яны прасоўваюць час наперад. Цёмная гадзіна, яна не абмежавана рэальным часам. Можем тут сядзець хоць 3-4 гадзіны спакойна. Але ў гульне яна прасунецца, вось калі мы нешта зробім. То бок скончым, выйдзем з яе. Тені, калі ласка, дадзіце мне Джека Фроста. Мне 2 Джека патрэбна. З галоўных
актараў увогуле ва ўсей гісторыі з'яўляецца яшчэ адна групоўка, пра якую зараз гаворка, яна зараз галоўны сюжэт круціцца навокал яе. Нам уже вядома пра карпарацыю, нам вядома, што гэта ўсё памылка карпорацыі, і шмат хто мог не загінуць, і за гэта шмат хто загінуў і яшчэ можа загінуць за дзеянняў гэтай карпорацыі. І хоць мы і спрабуем гэта выправіць, то бок літаральна пазбавіцца ад тартара, пазбавіцца ад ценяў моцных і зрабіць усё, вяртаць нармальную, прыбраць гэтую цёмную гадзіну увогуле ад сусвета. Але ёсць тыя, хто гэта не згодны. Гэта другая групоўка, якая таксама, хутчэй за ўсё, яшчэ звязана з карпорацыяй Кіріджа, але да гэтага мы яшчэ вяртаемся. Існуе групоўка Стрэга, яны так сябе называюць. Гэта літаральна 3 персанажы, якія зацікаўлены ў тым, каб пакінуць цёмную гадзіну. Яны зацікаўлены ў гэтым таму, што яны падчас гэтай гадзіны робяць розныя злачынствы. Мы бачылі, як яны забіваюць людзей, магчыма, крадуць рэчы, магчыма, яшчэ што-небудзь. Іх гэта ўвогуле не бянтэжыць. І падчас яны могуць гэта рабіць, таму што зноў жа падчас цёмную гадзіну адчуваць ніхто не можа. На запіс уся электроніка выключаецца, ніякіх запісаў нічога не застаецца, ўсё ў парадку выглядае, быццам бы так. Ніякіх слядоў можна не пакідаць, можна літаральна зайсці ў банк, забраць там патрэбныя рэчы і сысці. І ніхто не здагадаецца ўвогуле, што нешта адбылося. Таму яны сябе добра адчуваюць, яны жадаюць яшчэ і захаваць гэту цёмную гадзіну, бо толькі падчас яе гэта нашыя персоны увогуле вельмі звязаныя з цёмнай гадзінай. Калі пазбавіцца ад яе, ад цёмнай гадзіны, то і не будзе ніякіх персон. Што ім не тое, каб падыходзіць. Цёмная гадзіна ім таксама патрэбна. Гэтая групоўка пра нас доўгі час не ведае і не здагадваецца, што мы нешта такое робім. Але ёсць адзін персанаж, які пакінуў групоўку некаторы час таму і не збіраўся ў яе вяртацца. Зараз мы да яго вяртаемся, бо ён літаральна зараз быў у цэнтры камеры. Вось гэты хлопец у шапке, з якім мы бегаем увесь час, з сякерай велізарнай. Ён пакінуў групоўку нашу групоўку, то бок я не ведаю, мы называемся SEES. Мы займаемся, калі там перакладаць нешта па тыпу групоўка, якая займаецца знішчэннем усяго сверхзвычнага. Нешта такое. У нас павязкі, калі вы бачыце, чырвоненькія павязкі ёсць на кожным персанажы, і на іх SEES наша напісана. Дык вось, мы займаемся гэтым. Супрацьлеглая групоўка супрацьстаіць, ну не толькі каб супрацьстаіць нам, у іх проста ёсць свае зацікаўленасці. І гэты хлопец, ён пакінуў нашу групоўку да таго, як яшчэ мы нават пачалі гульню, то бок некаторы час да гэтага. І ён нават звязаўся з гэтай Стрэгай, бо я не ўпэўнены, чаму насамрэч. Мы не ведаем, я не да канца ўпэўнены ў яго матывацыі. Але праз яго Стрэга даведаліся пра тое, што існуем мы, галоўны герой, і што мы дапамагаем зараз астатняй камандзе прасунуцца праз тартары, знішчыць цёмную гадзіну. І мы маем поспехі ў гэтым. Што пачало злаваць саму групоўку Стрэга. Капялюшнік. Так, вітаем это герой. Я зараз, з-за таго, што мы зараз займаемся даволі сумнай рэчу, мы зараз лазім па першых самых паверхах тартара, бо я шукаю цені, не цені, шукаю персоны, якія мне 2 персоны патрэбна, 2 Джека. Я не ўпэўнены, я ведаю, што яны дзесьці ў пачатку, але дакладна не ведаю дзе. Таму прасцей проста прайсціся знізу, і мы хуценька забіваем. Я магу за гэты час спакойна распавесці ўвогуле падзеі, што да чаго ідзе і як у нас. Бо прайшло ўжо шмат гадзін, мы ўжо дзесьці 50 гадзін у гэтай гульне. Я магу кораценька распавесці, адносна кораценька распавесці усе галоўныя біты гісторыі. Бо гісторыя тут, яна цікавая, развіваецца. Мне не вельмі падабалася, як яна ў пачатку развівалася, бо не хапала дэталяў і мы ні халер не ведаем, але працягваем гуляць, а на працягу 20 гадзін, пакуль нам нічога нармальна не распавядаюць. Ось, гэта было такое сабе па адчуваннях. Дык вось, я спыніўся на групоўкі Стрэга.
Стрэга даведваецца пра нас і пачынае нам перашкаджаць. Пачынаючы з гэтага моманта яны становяцца нам ворагамі. Яны сутыкаюцца з намі некалькі разоў і спрабуюць у нас узаемадзейнічаць рознымі бакамі. Спачатку яны спрабуюць злавіць нас у пастку, літаральна зачыніўшы нас з босам, аднім з босаў. Але для нас гэта не становіцца праблемай. Мы лёгка перашкаджаем двух босаў разам, і гэта не такая вялікая праблема для нас, як яны разлічвалі. Што іх трошачкі здзіўляе. Галоўны ў іх у камандзе, можна яго Ісусам клікаць. Ён падобны на Ісуса ў джинсах і з рэвальверам. Мы яго можа яшчэ сустрэнем сёння, калі пашанцуе. Другі з іх гэта хлопец у акулярах у зялёнай куртцы і з нейкім не сейфам гэтым чамаданам заўсёды ён ходзіць. Невядома чаму, што яго там Джизус наркаман, вось так ён падобны вельмі. Яны усе крышачку вар'яты з гэтай стрэгі, і хутчэй за ўсё у іх ёсць для гэтага прычыны свае. І трэцяя з іх гэта Чидоры. Я зараз на ёй спынюся, бо яна зараз галоўны цэнтр гісторыі ўвогуле. Вакол яе круціцца шмат чаго, мелкіх дэталяў, і хутчэй за ўсё мы будзем праз яе даведавацца новае нешта пра стрэгу, пра падзеі і гэтак далей. Бо зараз яны спрабуюць нас злавіць у пастку, гэта не спрацавала, і яны працягваюць нас атакаваць. Але Чидоры ў гэты момант ніяк не з'яўляецца, мы пра яе нічога не ведаем. І Чидоры працуе як двойны агент. Магчыма, гэта быў план, у яе ўвогуле быў план, як зрабіць так, каб мы не перашкаджалі больш ім. Яна спрабуе ударыць на пачуцці аднаго з персанажаў нашых. Калі канкрэтна гаворыць, гэта Джунпэй, хлопчык нашай групы, і яна не ведаю, як яна даведалася, хутчэй за ўсё з магчымасцей сваёй персоны. Яна даведваецца, што Джунпэй жадае захаваць таксама свае магчымасці, захаваць сваю персону, але ж гэта супярэчыць нашым мэтам, то бок мы пазбаўляемся цёмнай гадзіны і застаемся без персон. Гэта вынік, можна сказаць, падзей. У нас не будзе ўжо гэтай эмоцыі. Але Джунпэю вельмі падабаецца быць моцным. Ён адчувае сябе героем, які ратуе кагосьці. Яму падабаецца гэты стан. І дзяўчынка пакрыху ўплывае на яго. І яны некалькі разоў сустракаюцца ў горадзе. Яна ведае, хто ён такі, што ён адзін з нас. А Джунпэй нічога пра яе не ведае. Ён думае, проста дзяўчынка. Ось. І у вельмі адказны момант, у вельмі важны момант Джунпэй у выніку апынаецца ў закладніках у яе. Ён не ідзе з нам дапамагаць. Гэта адбылося на апошнім босе, на 9-м. І яна, узяўшы яго ў закладнікі, ён трохі прыўкрасіў той яго стан у камандзе, ён літаральна выдаў сябе за лідера. Яна вырашыла, што калі ў яе будзе ў закладніках лідер, яны можа зрабіць так, каб усе адмовіліся ад аперацыі і каб выратаваць лідера. Але мы нічога пра гэта не даведаліся. Джунпэй нічога не мог зрабіць з гэтым, бо ён літаральна з'яўляецца лідарам нашым. І у рэзультаце ўвогуле апынаецца так, што мы бежым ратаваць Джунпэя і бярем і хапаем гэтую Чидоры, і зараз яна знаходзіцца ў шпіталю. Мы пазбавілі яе ад зброі. Асноўная зброя ўсіх нас гэта эвоўкер, абуджацель, такая прылада, якая выглядае як пісталет. Але асноўная мэта выклікаць моцныя эмоцыі. Тобто эмоцыі, і праз гэтыя моцныя эмоцыі мы атрымліваем, называем персон. Давай ідзі сюды. Ідзі сюды, залаты. Ось. Чидоры знаходзіцца ў шпіталю, але Джунпэй усё ніяк не можа супакоіцца. Ён вельмі закахаўся ў гэтую дзяўчыну, я так разумею. Ён вельмі за яе бянтэжыцца і не жадае, каб мы трымалі яе ў шпіталю. То бок, калі гэта было планам групоўкі стрэгаў, у іх неблага атрымліваецца, таму што неяк карцей у нас ёсць невялічкі раскол у камандзе, Джунпэй і астатнія. І я так разумею, што не ўсе будуць шчаслівыя таго, што ў нас будзе такая парачка.
Хутчэй за ўсё гісторыя будзе далей прасоўвацца праз гэтую лінію, бо гэта самая актуальная лінія зараз. Але ёсць яшчэ невялічкія кавалкі гісторыі тут і там, у кожнага персонажа трошачкі сваё, і пакуль яны не ўплываюць на галоўны сюжэт, я бы іх не кранаў. Мне падаецца, самая карнаючая плюс-мінус гісторыя з галоўнымі героямі, гэта вось гэта зноў жа вяртаемся да гэтага хлопца у капелюшніка нашага. Вяртаючыся да яго, ён з'яўляецца сіратою, і ён таксама з'яўляецца сябрам, яны выраслі ў адным прытулку з баксёрам. Я яго краем крышку згадываў раней. Дык вось, яны з гэтым баксёрам выраслі ў адным прытулку, і у гэтым жа прытулку ён калісьці згарэў гэты прытулак, і сястра гэтага баксёра, яна згарэла ў гэтым жа прытулку. І я не ўпэўнены, ці яны з'яўляюцца абодва братамі, я так разумею, што не. Але іх звязвае вось гэтае жыццё ў гэтым прытулку, і гэта быў моцны момант у жыцці абодвух, гэты пажар. Часткова гэта таксама і паўплывала на гэтага капелюшніка, бо ён вырашыў, што капелюшнікам называем. Якое яго імя? Як яго клечуць? Дзе ты? Шинджира, якое у тебя другое? Арагаки. Пачакайце-ка, яны браты? Не, Акихико Санада і Шинджира Арагаки. Не, яны не браты. Бо ў іх персоны звязаныя міфічныя два персонажы. Я прылічу ўжо, што яны літаральна могуць быць братамі. Я спадзяюся, не прапусціў. Не магло ж мне так не пашанцаваць, што не выпала ні разу патрэбных персон. Хаця яшчэ павінны яшчэ трапіць пару разоў. Нормально, мы так 34 паверхі прайшлі, пакуль я распавядаю тут. Мы прыкладна праходзім за паўтары хвіліны, мы праходзім кожны паверх. Адному паверху. Чыста па статыстыцы. Вось гэта і ў дваіх. Чаму вырашыў капелюшнік вяртацца? Шинджира Арагаки. Я буду яго Арагаки клікаць, калі я запомню яго імя. Капелюшнік Арагаки, ён вырашыў вяртацца да групоўкі вельмі цудоўным чынам. Ён даведаўся, што да нашай групоўкі далучыўся там падлетак, зусім, мы ўсе падлеткі, але ж там нешта з пачатковай школы хлопчык далучыўся да нашай каманды, і тады ён рэзка вырашыў далучыцца, хаця яго спрабаваў баксёр, яго сябар з прытулку, ён спрабаваў яго ўпэўніць, пераканаць, каб ён вяртаўся да каманды на працягу амаль усёй гісторыі. Ён адмаўляўся, і вось толькі калі маленькі хлопчык вырашыў да нас дацца, толькі тады ён вырашыў, што раз такая справа, ці ён сам гэта вырашыў? Ён літаральна задаў два пытанні. Ён далучыўся, ён сам гэта вырашыў, ён атрымаў два адказы, так, і ён далучыўся да нас. Што, як вы разумелі, я сам не ведаю чаму. Таксама нам вядома, што нам паказвалі трошачкі нешта паміж гэтымі трымя. Кена Мамада, маленьким хлопчиком, Шинджира Арагаки, капелюшник, і як їх боксера кличуть? Акихико Санада, ось этот хлопець. Паміж імі ёсць іх нешта аб'ядноўвае. Можа, сын, ну тады паміж імі розніца, там нешта 8-9 гадоў. Вельмі брутальна. Ось. Але, зноў жа, тут прыкалдэсы з часам ёсць, можа, нешта такое было. Можа, гэты Кенамада ўвогуле правёў большасць часу ў гэтым самым у Тартары. І для чалавека ў Тартары час будзе ісці зусім па-іншаму. То бок, для чалавека ў Тартары ў цёмнай гадзіне пройдзе літаральна вось колькі пройдзе гэтых цёмных гадзін. То бок, 1 гадзіна ў дзень. За 10 дзён вы вы атрымаеце 10 гадзін. За 1 месяц это будзе ўсяго лишь трошки больше за 1 дзень, за месяц. То бок не тое, каб хутка ўсё ідзе. Усё даволі запавольнена. Пёстрая інкарнацыя Зоро з One Piece. Зоро. Пачакай.
Зора гэта ж... А, я зразумеў, чаму. Я думаю, у чым спасылка твая. Усё, зразумеў, так. Бо яму не хапае яшчэ 2 мячей. Ось. Вяртаючыся, да, давайте трошки распавяду пра групоўку Стрэга. Мы ж ведаем пра іх не тое, каб шмат, але мы пакрыху даведваемся новых фактаў пра іх. Адзін з гэтых фактаў гэта тое, што яны не жадалі, у іх усіх траіх ёсць персоны. Дзяўчынка Чидорі, якая знаходзіцца ў шпіталі, яна валодае персонай-навігатарам. Персоны-навігатары яны трошки асабістыя, яны звычайна не вельмі баявыя. Яны больш сканцэнтраваны на тым, каб дапамагаць іншым. І звычайна гэта яшчэ дадаткова дазваляе бачыць тое, што астатнім не бачна. Напрыклад, прасканаваць цэлы горад, альбо пачуць, што адбываецца на іншым паверсе тартара, альбо знайсці чалавека, альбо штось яшчэ. Шмат варыяцый. То бок гэта літаральна радар, адразу уся разведка, якая толькі магчыма можна атрымаць у гэтым сусвеце. Вось. Цудоўна. Мы пакрыху запавольніваемся ў тым, як мы забіваем гэтых ценяў. Ну, як усё пакрыху больш здароўя становіцца. У мяне соус тартара хутчэй скончылася, чым гэта гульня, а я недзе паўт яго каштаваў. Ну выбач, гэтая гульня, яна даволі павольная, то бок. Яна не вельмі спяшаецца, я скажу. Нават пятая персона таксама ў параўнанні, просто параўноўваючы з пятай, мне параўнанне самая ўдалая персона, толькі ўнутры самой серыі персона. І пятая яна таксама павольная, але трэцяя, мне падаецца, ўсё ж такі трошечкі адчуваецца, што яна там... Калі яна там была? У 2006 годзе арыгінальна выйшла. І тэмп, з якім ідзе апавяданне, і тое, што ў іх тады грошай не так тое, каб шмат было, таму што літаральна трэцяя персона перазапусціла ўсю серыю, і яны канцэнтраваліся зусім на новых механіках для сябе. У выніку атрымалася, што атрымалася. Яны яшчэ па сюжэту яны літаральна спрабавалі зрабіць усе магчымыя сошал-лінкі на ўсе магчымыя мажорныя арканы. У выніку атрымалася так, што некаторыя персанажы проста нават гульне не патрэбны. Яны потым трошечкі выправілі гэта ў наступных частках. Вось. А ў яго лапы якія яшчэ 2 мячы. Так гэта атрымліваецца, зглядзі, у яго 4 лапы. Ён можа ўзяць меч яшчэ ў хвост і ў зубы. У зубы, я думаю, можна і 2 мячы ўзяць. У выніку ён атрымліваецца Зора памножаны на 2. Можа, я зараз марную свой час, трэба просто было пашукаць у інтэрнэце дзесьці, на якіх паверхах можна знайсці гэтых персон. Каб вы разумелі, у інтэрнэце паўным-паўно розных таблічак на кожную... Гэта вот, ведаеце, як у фанатаў пакемонаў, ёсць на кожнага пакемона усе слабыя, усе камбінацыі, усе элементы, ўсё ж там... Усё. Гэта здаравенныя Excel-таблічкі, якія распавядаюць усё. Вось, прыкладна, такая ж халера ёсць на персону, што з чым сумяшчаецца, што куды ідзе, дзе знайсці, як атрымаць, у якой частцы і гэтак далей. Там... Гэта самае кам'юніці, суполачка даволі так замарочваецца. Але гэта не абавязкова для праходжання гульні увогуле. Там тут шмат што не абавязкова для праходжання гульні. Мне падаецца, можна на высокай складанасці нейкай, там гэта будзе мець нешта. Так можна праходзіць просто, як праходзіцца. Блин. Я баюся, што я прапушчу ценю. Так. Ну гэта паверх я дакладна ўвесь праверыў. Гучыць вельмі як гульня для адпачынку. Яна і ёсць гульня для адпачынку. Тады і адпачываць, а гэта проста вельмі цудоўна. Плюс табе яшчэ распавядаецца неблагая гісторыя. Я бы ўсё ж такі рэкамендаваў. Пакуль што, я ўсё яшчэ скажу, што пятая больш моцная, але зразумела, што і паміж імі там больш за 10 гадоў. Таму, вядома, што адна будзе лепей за другую. Вось, бо пятая, яна... У чым плюсы, давайте яго
звычайнымі атакамі ўсё ж працягнем. Плюсы пятай персоны я скажу у тым, што, напрыклад, тут тартар ён генеруецца рандомна, і такім чынам ён хоць адрозніваецца, яны спрабуюць яго зрабіць розным, але ўсё ж такі ён, скажем так, у рандомнасці сваёй аднолькавы. То бок вось у нас пачынаюцца гэты рэгіён, ён вельмі адрозніваецца дызайнам ад іншых рэгіёнаў, што прыемна, дзякуй вялікі, што у меня не херачаць адны і ты ж паверхі ўсё і далей і далей. Але у пятай персоне, напрыклад, усе ўзроўні вось гэтыя, там палацы, і там нават не адзін, а іх шмат. І на працягу гульні яны змяняюцца і стылістычна, але ж у іх самая вялікая розніца, яны не згенераваныя, выгаварыць гэта не магу. Яны літаральна проста зроблены, і ты пераходзіш у новыя пакоі, яны будуць адрознівацца. Вы знаходзіцеся ў адном палацы, і ён зверху донізу яго даследуеце, і ён будзе візуальна змяняцца, то бок вы шмат чаго пабачыце. Гэта добра для візуальнага такого яшчэ адпачынку паназіраць, што адбываецца. Больш цікава, бо цікава будзе, што ў наступным пакоі. Вось, плюс яшчэ яны змяняюцца гэтыя палацы і стылістычна, і ворагамі. Такім чынам яшчэ і распавядаецца гісторыя праз асяроддзя, а не толькі праз сюжэт, дзе яго паставілі. Плюс я спробував пятую по пару гадзін у дзень хапала, больше уже не трэба было. Так, яе не трэба, я не ведаю, мне падаецца увогуле з JRPG-шкамі лепей менш, чым больш, скажем так. Гэта трэба нарміраваць. Бо, напрыклад, калі мы пройдзем вось трэцюю персону, я бы не жадаў гуляць у нейкую персону альбо ў JRPG яшчэ наступныя некалькі месяцаў дакладна. Вось. Это такая рэч по тыпу вось падпачывалі і нешта іншае пераключыцца. Папсу emotional damage не праходзіць? Не, ён полностью резист абсолютно. Так, я нечто заблукал, мне подается. Вось там бы. Ну, што прыемна, сюжэт усё ж такі такі, з-за таго, што сусвет сам па сабе вельмі, скажем так, дзіўны, ён яшчэ мае шмат спасылак да літаральна любой літаратуры альбо там рэлігіі, калі вам цікава такое, то можна гэтых спасылачкі яны трошкі прыемненька, нават калі гэта гэта не галоўная мэта, каб гуляць у гэтую гульню, але гэта прыкалдосна дадае, то бок калі вы можете падглядзець, што там есть даволі свае глыбокія спасылачкі і такое, скажем так, паглыбленне ёсць. Мне складана гэта апісаць. Па тыпу гэта дае проста яшчэ слой да гульні, які не абавязкова, вам не абавязкова яго ведаць. Але калі вы пачынаць ім калупацца, то можна шмат чаго знайсці. Я так разумею, што прыйдзецца яшчэ далей у наступным рэгіён ісці. Может паспрабаваць зараз ветер. Давай паспрабуем. Будем біць зараз у слабыя часткі ворагаў. Бо мне патрэбны трошечкі гэты шафл, які... ну і на гэтых нават добра будзе. Адразу агульная такая яго забілі. Калі ласачка? Не. Тое, што мне патрэбна, не падае. На жаль. Вітаю, Акама. Добрый вечер. У нас сёння персона. Я пярэднюю гадзіну распавядаў, якія ўвогуле падзеі былі ва ўсёй гульне за апошнія 50 гадзін. Можа 51. Можа нават больш. Я зараз займаюся тым, што шукаю сабе двух персон. Канкрэтна Джек О'Лэнтэрн і Джек Фрост у Тартары. Бо калі я іх две збяру, мой галоўны персонаж атрымае новую тэургію. Гэта моцная атака за эмацыйны стан, бо тая, якая зараз у мяне, такая сабе тэургія. Яна дае мне... Яна проста лечыць усіх персонажаў на 50%. Што прыемна, але не заўсёды патрэбна.
Блин, самое дрэннае будзе, калі мы іх уже пропусцілі. Давайте, можа, я зараз хутенька пагуглю, можа. That went better than expected. Лайки ды хаски лічацца не самымі умнымі сабакамі, бо іх адбіралі, каб цягаць грузы па снезе. Магчыма, Are you okay, таму і Kuro-chan? не праходзіць. Or maybe that's enough for tonight? Не. Не будем адчыняць яго. So, 45-й паверх. Это да халеры. Я неяк разлічваў, што будзе... Ну, я разлічваў, што ў першыя 50 паверхаў мы прыкладна знойдзем абедзве Seems like the total area can персоны, vary але quite a lot. ўжо неяк пахне так сабе гэтая справа. It's our chance to go first. Two enemies. You У can меня take вельмі them. нафаршировано усім, чым магчыма. Ага, это Figure дакладна, items гэта to hit their 100%. weakness. what to do? Усё ж таки добра, што у ёй яна... Гэта яе плюс, што яна не канцэнтруецца на адной рэчы. І у яе шмат пазітыўных момантаў, то бок шмат чаго цікава, кожная механіка сама па сабе. Але яна, скажем так, я бы не стаў гуляць у гэтую гульню толькі дзеля таго, каб гуляць у яе вось дзеля боек, напрыклад. Гэта не таго проста не варта. Яна прыемная механіка боя, але зноў жа, ну па тыпу ёсць гульні, якія разлічваюць, што вось у нас ёсць адна механіка, і яны добра робяць, вельмі эфектыўна, скажем так, не толькі эфектыўна, гэта асноўная думка гульні. І гэта не блага, але на 120 гадзін фігачыць аднім і тым жа вось адной механікай, гэта даволі складана. Не толькі каб шмат гульнян могуць гэтым яны вельмі унікальны ў сваім гэтым тыпе. Не вось. Так, зараз я... Darkness seems effective here. Яны слабыя да цемры. Добра. Enemy eliminated. Я магу Good boy, нешта цемрай Kuro-chan. прабіць у усіх? Мне падаецца, я іх заб'ю зараз просто. Я спрабую зараз слабасці іх выкарыстаць, каб атрымаць сабе карткі. Чи за ўсё не атрымаю картачкі свае. That's a win for the team. Good job, everyone. Так вось. Другая частка гульні гэта сацыяльная, то бок вы ходзіце, размаўляеце з персонажамі, вось гэта жыццё школьніка, якое тут літаральна 50% гульні гэта размовы з іншымі персонажамі, просто размовы. Але праз гэта адчыняюцца гісторыі, і для цябе з'яўляецца яшчэ іншы кантэкст таго, што ты робіш, і матывацыя таго, што ты робіш, то бок нават бойкі з'яўляюць, ну, атрымліваюць іншы сэнс таго, што ты робіш. І гэта прыемна, бо без гэтага просто сама па сабе бойка была бы просто бойкай. You can take them. Давайте скарыстаемся тэорыяй Оракула, можа мне пашанцуе, мне мана будзе. Now. О, пашанцавала. Цудоўна. Трэба было адразу... Eliminated. Good boy, Kuro-chan. У мяне ёсць трошки электрычнага прадмету. Давайте скарыстаемся. У слабасці гэта будзе. Цудоўна. Картачкі мае. Блін, чаму персоны не падаюць? Так, давайте я хутенька гляну. Можа, я прапусціў ужо. Будзе непрыемна. Бо шкада будзе часу. Так. Persona 3 Reload. Persona 3 Reload. Джек Фрост. Де цябе знайсці? Як яго аб'яднаць? Яго пачатковы ўзровень 8. Мы павінны былі ўжо абагнаць яго. Яго можна выбіць. Трэбна Мітама і Аніол. Гэта літаральна першыя самыя ўзроўні. Ара Мітама. Як ты выглядаеш? Что это такое? Пикси и Некамата. Кто-то такая, я памятаю Пикси, а Некамату я не памятаю. Блин. Нік дзіўны шлях, каб аб'яднаць атрымаць. Якія гэта ўзроўні?
М, м. Не, мне патрэбны не цацкі Джека Фроста. Мне патрэбны проста персанаж. Так. Цацкі, цацкі, цацкі. Блін. Я так разумею, што гэта праз аб'яднанне персон лепей зрабіць нават. Можа, нават яны не выбіваюцца. Мне падавалася, я бачыў. Kurotan? Можа, я зараз блытаю з пятай персонай. Давайте шукаць телепорт і сыдзем, просто займемся аб'ядноўваннем персон, бо грошай гэта нам толькі грошкі займе і значна хутчэй будзе. Давайте тут забіваць усіх. Enemy eliminated. Good boy, Kurotan. Her leader took the Якую б нам зараз персон не прапанавалі, мы будем забіраць, бо яны могуць нам спатрэбіцца для астатніх. Можа, там я і не трымаў, можа, там у мяне і не было. О, вось гэтую, давайте. Заберем гэтую. Я павінен быў ужо атрымаць бы. a staircase. Так. Телепорт можа быць яшчэ на гэтым паверсе. Прабяжымся трошечки. This floor has been fully explored now. Good work, everyone. Прабач, Смок, я не вельмі зразумеў, пра што ты. Можа, я зноў жа я ў гэты момант гугліў і, можа, прапусціў, што ты меў на ўвазе. Try using an item to hit their weakness. Enemy eliminated. Good boy, Kurotan. Her leader took the lead. I Ну, добра. made it. Для тых, хто не ведае, чым мы займаемся. Мы зараз знаходзімся ў Тартары падчас цёмнай гадзіны. У Тартары гэта месца, якое з'яўляецца на месцы нашай школы. А 10 гадоў на гэтым месцы была лабараторыя разам са школай. І ў гэтай лабараторыі даследавалі ценяў. 10 гадоў таму гэтая лабараторыя выбухнула з-за таго, што за даследаванняў нешта пайшло не так, як звычайна. І з'явілася увесь час, трошечкі з'явілася дадатковая гадзіна, у якой мы зараз і знаходзімся. Гэта велізарнае месца, як можна пабачыць. Мы зараз там нешта, колькі мы прабегліся першыя 50 паверхаў 10, так? Наш максімальны зараз паверх 117. Ось, але мы пакрыху прасоўваліся ўверх па гэтай вежы. Гэтае месца трошечкі раздзяўбала і часам, і прасторай, і з ім не вельмі нагадвае школу, так? Можа, каму і нагадвае, але моя школа выглядала дакладна не так. Ось. Гэтае дзіўнае месца з'яўляецца кожную ноч у цёмную гадзіну. 25-ю гадзіну ў дні. Зараз паспрабую аб'яднаць персон, каб атрымаць мне патрэбную. Welcome to the Velvet Room. Так. Пойдзем тады на аб'яднанне персон. Зарэгіструем яшчэ. Мне падавалася, што... Так, а чаму я павінен рэгістраваць усе персоны? Яны ж ужо былі зарэгістраваны раней. Так, прызываем нізкага ўзроўня персоны. Іх пачатковую вось. Вось гэта мне патрэбна. І анёл. Так, пачакайце, у меня там было нават гайд. Зараз, дзе там мой гайд? Джек Фрост. Нам патрэбны Арамітама і анёл. Альбо Пикси и Омаиканы. Я не ведаю, что такое. У меня есть такое? А, ось, Пикси и Омаиканы. Цудоўна, у нас есть одно. Вось гэтая цудоўная рэч. Буду каштаваць на трошки грошкаў. Ой, не тое. Па ўзроўню зноў. І Пикси. Дзе там наша Пикси? Літаральна самая першая персона. Месца скончылася.
Кабзда. Можна забитися на нейку персону, коли ласка? Now then, let's begin. Very well. Блін. Я літерально не можу позбавитися від персони зараз? Are you in search of new power? Which will you choose? Не то каб. Блін, треба позбавлятися, треба сісти Very зараз. well. Я же могу просто забыться на нее, я не ведаю. Просто стратить персону. Продать ее. Выкинуть на улицу. Я не упомню, я ніколи гэтага не рабіў, мне падаецца. Так, вось яна персона, вось гэта мне не патрэбна. Вось, вызваліць. Нельга вызваліць, якая зараз у мяне знаходзіцца. Вызваляем. Чудоўна. У нас з'явілася новае месца для персоны. На вуліцу. Так. Больш за тое, мне зараз патрэбіцца... Блін, я не падумаў, мне трэба будзе пазбавіцца. Трэба аб'яднаць пару персон, бо месца скончылася. Дакладна. Я пазбавіўся дакладна той, якая мне дакладна не патрэбна. Царь Кааталь ёсць персона. Як ты хоць выглядае? Мы не можам нават паглядзець. Але ж, на жаль, у нас узровень не той. This persona, yes? Давайте пооб'ядноўваем нешта такое. Давайте паспрабуем вось цябе і Бафамета. І мы атрымаем Анубіса Is this acceptable? як результат. What do you wish to Мне inherit? падабаецца. Я ожидаю огонь пакінуць. Цемра у нас і так там ёсць, мне падаецца, так? Святло і цемра адразу ёсць. Угу. Нехай маланка будзе. Блін, яшчэ да халеры чаго можна ўзяць? Давайте яшчэ вось... Лячэнне няхай будзе. Well, well, well. Таким чынам мы вызвалім сабе трошечкі месца і атрымаем сабе Анубіса. Што яшчэ у нас? Тут нізкі ўзровень, 33. І 38 можна атрымаць ганка. Падыдзе. Няхай. Так. Ветер. Святло і лёд. Яшчэ што у нас можа... Вось этот можа It спатрэбіцца. appears it will receive a A new power emerges. Яшчэ некалькі ўзроўняў яна атрымала. Так, месца хапае у Маікана. Навошта ты мне Маікана гэты? Я нешта зараз... Пачакайце-ка, што я зрабіў? Маіканы і Піксі. Усё, зразумеў. Я так і не атрымаў сабе Джека Фроста. Please take a look. Так. Ідзем у самы низ. Зарегістраваны вось. І Піксі. This persona. So you'll be summoning this one? May it be your inner strength. Цудоўна. І разам іх аб'яднаем, мы атрымаем адну з двух персон, якія мне патрэбны. choose the personas. Are you Jack satisfied? Frost. Please choose Цудоўна. what skills to inherit. Без розніцы, які It скіли яму ўзяць, я appears ўсё it will роўно ад receive яго a пазбаўлюся. fair- Why, this is exciting, isn't it? Покемоны, але замест покемонаў богі. Карацей, баскамоны. Па тыпу таго. Але не толькі богі. Тут літаральна Робін Гуд ёсць, напрыклад. Гэта любы персанаж з любой гісторыі, якое чалавецтва прыдумала. Вось, таму тут такое. Тут хутчэй, як яны называюць яго сусвет Мар, сусвет ідэй, сусвет Эйдасаў. Так, Джек Фрост ёсць. Тут шукаем Джек О'Лантерн. Джек О'Лантерн. Той же самый сайт. Возьмем. Што нам патрэбна для гэтага? Архангел.
і Арамітама, альбо Архангел і Онморакі, хто б ви не былі. This is your progress so Анёл. far. Где ты там наш анёл? Анёл есть и он Мураки. Есть у меня ободва. Анёл. This persona, yes? So you'll be summoning this one? May it be your inner strength. И он Мураки. Так, я ничего не переплутал? А, не анёл, а архангел. Арханёл. Где ты там наш? 8. Is this acceptable? Very well. Взяли. It's yours. И... А, я не могу призвать, бо место скончилось, так? Як звичайно у меня. И он Мураки. This so you'll be summoning this one? May it be your inner strength. Засталося місце. Чудовно. Об'єдновуємо. Which will you choose? This one И is 8. please choose what skills to inherit. Без It разницы, что он там appears it возьме. will receive a A new Бо зараз power їх будемо emerges. викидувати. Може поглядім, може нешта ми можемо їх об'єднати, у нешта цікаве, але хоча все ні. Мгм. Чудово. Are you Я satisfied? очиню Please яшчэ choose одну what персону, skills якої to в мене не inherit. було дагэтуль, ні комата. It appears it will Ніколи не receive бачив. a fair It's finally time. Нешта новеньке. Чудовно. І зареєструємо яшчэ їх, бо це новеньке ўсё. А. Окей. Now then, Може за гэта за аб'ядноўванне яны Choose ўжо the ў мяне ёсць. personas you would like to fuse. are you satisfied? Please choose Нехай what skills об'єдновуються. to inherit. It appears it will receive an. Why, this is exciting, isn't it? Угу, ёсць. Крык нема Свинтуса грандиозуса, слово аб тым, што тут ёсць усё, што прыдумала чалавецтва хлусня. Дзе Свинтус? Ну, гэта ж фармальна. У самой гульне насамрэч не ўсё, але яна мае на ўвазе, яна спасылаецца на тое, што яно ўсё ёсць. Па тыпу ёсць, але не ўсё ёсць у самой гульне. То бок яны могуць браць любыя гісторыі і дадаваць іх сюды, нават Свинтуса грандиозуса. На жаль, тут не памятаю, колькі тут персон, но да халеры. О, новенькая, вось она, то, што я ожидаў. Угу. Цудоўна. Гэта таго, што я спрабаваў зрабіць. А зараз мы пойдзем... Ой, блин, націснуў. Зараз мы паспрабуем прабіцца як мага вышэй. Мы зараз у новым рэгіёне апынуліся, і трэба паспрабаваць яго прабіць як мага далей. Патрабуем мод на Свинтуса. Цікава, вось, я не ведаю. Мне падаецца, з модамі ў персоне такое сабе, то бок не той, каб шмат. Так, як у нас справы. Каманда нармальная. Ад персон некаторых можна пазбавіцца. Напрыклад, вось ад гэтай проста нават кікнем яе. Лепей вызваліць яшчэ месца. Можа яшчэ, давайте, можа яшчэ аб'яднаем парачку персон, каб вызваліць яшчэ месца, яшчэ больш, бо ў новым рэгіёне будуць новыя персоны. Welcome to the Velvet Room. Так, У нас є слабыя Вірчу і Осенейкі, альбо вось Ганга, Гіката тады будзе. Они самы слабыя. Нагарая. Ух, які. Робін Гуд. Мне падавалася, Робін Гуд у нас уже быў. Вось, Робін Гуд. Дызайн у іх такі асабісты, японскі, як вы разумееце. Але ж 8. Так. Ці варта мне браць там тот і так даволі моцна. Не будем ў гэта аб'ядноўваць. Блин, я толькі пагаршаю сітуацыю. Давайте вось так. Это будзе паляпшэнне. Давай, аб'ядноўвай. У мяне ўжо ёсць такі. Блин. Такое сабе атрымліваецца. Ну, плюс-мінус узята,
Вось такое об'єднання нагорає. This would be a wise choice. Мне падаецца, я просто промарную. Не, давайте яшчэ наберемся персон, там поаб'ядноўваем іх. We look Так, тое, што я гаварыў, да, трошки працягну. Вось 120 паверх, самы высокі, на які мы пакуль што дабраліся. Oh, there's a treasure chest. Самае далёкае, што... Так, нет, пачакайце, я трошечки страціў зараз думку, бо гэты хлопец перашкаджае. Не? Цікава. Зараз па сюжэтах асноўнае, што ў нас будзе прасоўваць, гэта вось эта дзяўчынка. І хутчэй за ўсё гісторыя Джунпэя. Мне падаецца, нас паглыбяе... О, да можна ж пабачыць новую тэоргію. Гісторыя Джунпэя, хутчэй за ўсё, гэта будзе асноўным цэнтрам гісторыі Джунпэя і Чидоры, хутчэй за ўсё, нас прасуне далей. Але ж халера яго ведае. О, вітаю. Дзіўная анімацыя, але гэта дапамагае. Мабыць, тады б Свінтуса зрабілі дзяўчыну ў міні-спадніцы. Я не ведаю, ці гэта добра, ці не. Я бы паглядзеў, а потым бы ацэньваў. Вырашаў бы, ці добра гэта, ці не. Тэургія напоўніцца поўнасцю. Я абяру гэта. Бо зараз у нас ёсць агрэсіўная тэургія, да гэта у нас было толькі на лячэнне, а зараз можна будзе зноў скарыстацца той же самай тэургіяй. Было бы лепш яшчэ здабыць іншыя тэургіі, але я спрабаваў сабе не спойлеры, я толькі жадаў сабе праспойлеры тыя тэургіі, якія я дакладна мог уже атрымаць. То бок я іх не атрымаю зараз, таму што мне трэба вяртацца назад кудысьці. І вось гэтыя двое былі два джека вельмі нізка, я бы літаральна іх не пайшоў бы. Ось, а наступнае нават не ведаю, далёка яны ці не. Зараз можа распавяду яшчэ трошки пра персонажаў. У нас буду гаварыць пра тых, пра на каго лёгка тыкнуць і распавесці. А гэта ў нас літаральна... Гэта у нас літаральна зараз самыя цікавыя гэта ў нашай партыі. Сабака, Карамару, давайте пра яго. Самы лепшы хлопчык. Гэта сабака, мы знайшлі яго літаральна на вуліцы, але ён не вельмі той хлопчык, які жадае просто так прыяднацца. Блин, меня заставляюць абіраць. Наступная магічная атака наносіць шмат урону. Не, я забуду нават новую магчымасць. Бо і так капае круто. Дык вось, Карамару, ён далучыўся да нас, але ён не вельмі, ён сам па сабе быў. Ён не вулічны пёс. Ён належаў калісьці святару. Што? Цемра? Увесь паверх цёмны. Калі ласка, выкарыстоўвайце мапу, каб арыентавацца. Окей, я зразумеў, то бок. Можем убегчы у тень і не зразумець этого. Тут шмат карысных прадметаў, але мы іх не пабачым далёка. А гэта добра, трэба глядзець. Бо там можа быць вельмі карысны рэсурс, які цяжка складана атрымаць па-іншаму. Будзем аглядаць зараз усе вуглы. Цудоўна. Вау. Я ведаю, што там тень. Все добра.
Нават ворагі не могуць нас бачыць. І мы шмат гэтых фрагментаў можам збраць. Гэтых фрагменты адчыняюць нам усе куфары, які патрабуюць фрагменты. І дагэтуль іх было вельмі складана трымаць, але калі знаходзіць такія паверхі, я змагу вельмі лёгка падмацавацца. Давайте паспрабуем нашу тэоргію далей. Так вось. Карамару, у яго гаспадаром быў святар за святыні ў горадзе. Але справа ў тым, што яго гаспадар памёр, яго збіла машынай, і пасля таго моманту Карамару застаўся сам па сабе. Кожны дзень пасля таго, як яго гаспадар загінуў, ён хадзіў на тое ж самае месца, ён хадзіў тым жа шляхам, дзе ён шпацыраваў са сваім гаспадаром гэтым сатаром, і кожны раз прыходзіў на тое самае месца, дзе яго забілі. Ён працягваў так прыходзіць і шмат гадоў. Ён бараніў гэтую святыню, якой дагэтуль кіраваў гэты сатар. На жаль, і хто бы не спрабаваў яго ўзяць да сабе, ён адмаўляўся. Карамару літаральна не даваў узяць сабе дадому. Так, давайте темра. Карамару. І яшчэ будем добіваць вось гэтым. Чудово. Достаточно таки слабый ворог, якого ми зараз доб'ємо. Карамару застаўся без гаспадара, і ён бараніў... Пра цёмную гадзіну ён таксама у Карамару ёсць свая персона, і ён працягваў бараніць падчас цёмнай гадзіны, ён працягваў бараніць святыню. Ён далучыўся да нас, калі мы дапамаглі яму абараніцца ад ценяў адзін з разоў. І тады ён вырашыў, што ёсць яшчэ такія, як ён, гэта ён вырашыў да нас далучыцца, а не мы яго ўзялі сабе, то бок ён сам кіруе сваім лёсам. Яго аркана, я зараз трэба будзе паглядзець, я не памятаю, і яго персона гэта Цербер. Вельмі сімвалічна, з улікам таго, што ён гэта пёс, які старажыць уваход у мір мёртвых, так? І гэта літаральна ён яшчэ бараніў святыню, то бок ён быў на паміж мірам людзей, паміж мірам мёртвых у гэтым сэнсе. Таму вельмі падыходзячая яму персона і супадаючая такая трошкі адлюстроўваючая яго гісторыю. Імператрыца як Шыні я браць не будзем, возьмем вось это. Такі кшталту хатіка. Тып таго. Вельмі ў гэтым ёсць падабенства. Так, падымае абарону. Прыходы. Чаму? Усім. Давайте забудземся на гэтай варыяцыю і больш моцную. Возьмем. У Цербера новая магчымасць. Фізічная атака. Больш урона, чым бліжэй да поўнага месяца. Мне падаецца, у яго таксама было нешта такое. Госць яшчэ была магчымасць такая. Цудоўна. Давайте паглядзім, якая ў яго аркана. Бо я трошкі ведаю некаторыя арканы, але не вельмі настолькі добра разбіраюся. Ну, тут простая даволі. Аркана моц. Літаральна strength. Не тое, каб мог бы распавесці, але мне так падаецца, гэта ўсё пра унутраную моц будзе. Это нейкая выхадка на логіку, а не ўсе японцы не... Так, чакай. Это ўсё размова пра сінтесу ўсё далей ідзе. Так, давайте паспрабуем. Мы ведаем, што яго слабасць цемра. Ёй скарыстаемся. О, так. Анубіс. У нас яшчэ далей у нашай партыі знаходзіцца, я ўжо апісваў трошачкі пра гэтага капялюшніка. Калі што, каб вы разумелі, я зноў забыўся на яго імя. І
про яго я гісторыю ўжо распавядаў, але у яе ўсё яшчэ ёсць плямы, па якія не ведаю як запомніць. Гэта па тыпу, што канкрэтна звязвае яго яшчэ з можа сястрой баксёра альбо з маленькім хлопчыкам гэтым Кенам Мада, які таксама далучыўся да групоўкі. Там ёсць яшчэ пляма, таму не тое, каб шмат магу распавесці, але именно за яго Стрэга даведалася пра наша існаванне і у нас праблемы з гэтага. Такое сабе. Вось. Але вось яшчэ дзяўчынка, давайте пра яе распавядзем. Дзяўчынка яе клічуць Айгіс, і яна літаральна робот. Больш за тое, яна робот, які быў зроблены карпорацыяй Кіріджа, я так разумею, калі некая блытаніца няма, то яна была зроблена карпорацыяй Кіріджа. Яна апошняя гэтых роботаў, кіборгаў, роботаў, іх рабілі як баявыя... Уоу! Вы паглядзіце, якая анімацыя. Так вось, яна адзін з роботаў, якіх зрабіла карпорацыя Кіріджа, каб змагацца з ценямі. То бок, напрыклад, зараз я адну з ценяў і перамагаю. Вось, яна для гэтага і зроблена. Але ёсць две асабістасці. Першае, што яна апошняя з тых, хто засталася, нават 3 асаблівасці. Яна праіснавала 10 год апошняя, пасля таго, як была знішчана лабараторыя, яна праіснавала ў гэтай у стане стазісу. І літаральна падчас падзей гульні, калі мы знаходзіліся не той, каб далёка ад месца, дзе яна была схавана ў бункеры, яна абудзілася, і першае, што яна зрабіла, пайшла шукаць нас. Нашага героя. Чаму? Ні халеры невядома. У яе ў праграме заложана тое, што яна павінна быць на нашым баку, як яна гэта апісвае. То бок яна павінна не тое, каб бараніць, а проста стаяць на нашым баку, вось як яна гэта апісвае. За гэтага яна літаральна пачала паўсюль за намі хадзіць. Яна даследуе па краху сусвет і спрабуе ў ім разабрацца. Для яе шмат чаго дзіўнага, і яна не разумее простых рэчаў. Што зразумела для кіборга, які яшчэ правёў у стазісе 10 гадоў. У яе пашкоджана памяць, то бок і ўсяго яна не памятае. Адзінае, што яна памятае, зноў жа, тое, што яна павінна быць на нашым баку. Вось. У яе аркана, яе персона, гэта Паладзіан, гэта статуя, якая знаходзілася... Што там, якой бэкграунд? Статуя ў старажытнай Грэцыі, скрадзеная строй, якая бараніла горад, у якім яна знаходзілася. Гаворылі, што нават Афіна была настолькі згублена смерцю свайго сябра Паласа, што яна сама зрабіла драўляную статую ў выглядзе свайго сябра. Гэта, то бок, яна абаронца, нежывая абаронца горада. Вось адлюстраванне нашай Айгіс, і гэта вельмі зноў жа пераклікаецца з яе гісторыяй. І яе аркана гэта калясніца. Калясніца адлюстроўвае перамогу, але перамогу не у такую па тыпу па жыцці перамогу, а невялічкую перамогу па тыпу перамагчы у забеге, перамагчы ў бойцы, невялічкая, яна кароткачасовая перамога. Вось што адлюстроўвае калясніца. Вось, як гэта яшчэ з ёй звязана, не вельмі ўпэўнены, але можа мы пабачым гэта трохі пазней. Афіна Паллада. Зноў усё бачна. Цудоўна. Вось, гэта тое, што ты, хто знаходзіцца зараз вось канкрэтна ў гэты момант у групоўцы і ў групе, але унізе нас чакаюць астатнія. Я бы і пра іх распавядаў, калі яны будуць каля нас, бо распавядаць пра тых, пра каго ўвогуле невядома, пра каго гаворка ідзе такое сабе. Вау, вы глядзіце, вырубіў дваіх. Што я магу з гэтым зрабіць? Фізічную атаку. Перадам атаку вось нашаму капелюшніку. Так, дзякую вялікі падыходзячае слово, якое я спрабаваў вельмі складана напісаць.
Так. Досить. Not even worth mentioning. That went better than expected. Каб вы разумелі, у параўноўвае зараз, я вяртаюся да параўнання трэцяй персоны Reload з пятай персонай, то тут мы доўгі час бегаем са сваімі сапартыйцамі і ні халеры пра іх не ведаем. Просто ноль. Просто па тыпу яны з намі бегаюць і ўсё. Але у пятай персоне табе нават перад тым як дадацца персанаж, ты ўжо можаш ведаць яго гісторыю даволі глыбока. Гэта круто. Я лічу, што у цябе ўжо ёсць матывацыя, ты разумееш, за што ён змагаецца і дзеля чаго ён з табой. Гэта вельмі дапамагае і значна больш прыемна, чым проста бегаць з кімсьці, матывацыю каго ты не разумееш. Вось. Це даволі круто. One target remaining. One enemy eliminated. Вось. Але ж усё ж такі у іх ёсць матывацыя, у іх ёсць прапісаны персанаж, і просто іх даюць табе не адразу. Табе вучаць большую частку гульні таго, як у яе гуляць. Што лепей было бы неяк па кавалках лепей даваць і таго, і другога. Больш прыемна было бы. The situation is favorable. Цемра паспрабуем на ўсіх. Увогуле блакуе. Вяртаемся слабасцю. Гэта дакладна не слабы. Ну і гэта хутчэй за ўсё не будзе, але... Давайте. Моцна фізічна атаку па ўсім. Enemy destroyed. Incredible strength. Удобно. У нас вельмі апошнім часам шмат крытоў. I'm still setting up. It will take a little more time. Did not make contact. Не трапіў. Цудоўна. Мне такі падыход Кеншына гадавае. Кенши, гэта РПГшка такая, так? Адносна не так даўно выйшла, прыкладна пару гадоў таму, так? Гэта і пра яе гаворка. Look over there. Даследуем весь паверх, потім толькі далей пойдзем. Вы ўсе слабыя да фізічнай атакі, можа Flashing. у мяне нешта ёсць. Deal massive damage. Ось так, цудоўна, мы зараз усіх. У двух не трапілі. Добра, звычайным атакам будем атакаваць. Так, постапокаліпсис. Гульня пясочніца, але персонажі лор гульні дастаткова глыбокі. Было б цікава. Я зацікаўлены быў ёй, але зноў жа, яна выглядае як тая гульня, у якой патрэбна немало так гадзін патраціць перад тым, як стане цікава. Вось гэта мяне бянтэжыла. То бок у трэцюю персону я лез з-за таго, што я ведаў пра пятую. То бок я ведаў, што пятая персона крутая, потому што я яе прайшоў. Там першыя 15 гадзін там туторыял. Але такі туторыял, які па сюжэтах значна лепей, чым шмат гулян зараз. Вось, таму было цікава на ўсім працягу, усе 120 гадзін я быў зацікаўлены ў праходжанні. Мне не вельмі цікава будзе праходзіць пятую персону другі раз, таму за гэтага я не прайшоў персону 5 Royal, якая літаральна пашыраная версія гульні. Вось, на жаль, я просто не вытрымаю яшчэ сядзець столькі ж амаль у адно і тое ж. Вось, але вось Кенши мяне зацікавіла. Мне было цікава яе паглядзець, але зноў жа яна мяне трохі адпудзіла. Ну вось, бо зноў жа не такое вялікае жаданне сядзець і чакаць, пакуль стане цікава, калі ў мяне лонгліст просто разрываецца ўжо. Ось, дзякуючы стрымам, зараз па крыху яго закрываю. Так.
It'll take a little more time. Давайте паспрабуем святло на іх усіх. І знайшлі, гэта слабасць. This is your chance for an Да. all-out attack. Угу. Напоминаю теоргію, але нам не то інкогніто потрібно. Давайте візьмемо досвід. That was a spectacular finish. Ну, давайте сторонимся за этой тени так само. И будем выходить за этого поверха. Take back the initiative. They're Слабость. Мы не ведаем слабость твою. В чем твоя слабость? Не твоя. still setting up. It'll take a little more time. Знову не твоя. It is time. Palladium. Пожалуйста, не забивай. Дякую. Зараз фізичними атаками просто доб'ємо. All enemies defeated. Good work out there. Я зараз за АЕС полечу усіх. Елігор. Хто ти такий? Давай візьмемо эту персону. Нехай буде. Now then. нават не АЕС. Давайте, може, предметами. Потому что нам тратить здоровье... О, не здоровье, это самое. Предметы. О, не предметы, блин, ману. Мана значно больше потребна, чем что-нибудь еще. Так, ось так. Буде чудовно. І виход у нас був 10 у тим напрямку. Ми вже все чинили, можна йти вже одразу на наступний поверх. На The Forest відправляється ще 500. Мені подається, що Forest зараз 10 на 1000 сидить. 10 прикладно так, може навіть на 2. Я не пам'ятаю, мені подається там 1500 або 1000 було на їм. Так, это. Зараз я ще гляджу, куди у нас там лезь спис. Альбо може не помішає. Ну ось, на 2000 прям. Навіть на 3. Навіть ще лепше. Я вже говорив, мені цікаво, що буде Я зацікавлений у Форесті, але я літерально, я маю нічого... Я трошки ведаю сюжету першого Фореста. Мяне зацікавил вельмі Sons of the Forest, але, каб вы разумелі, гэта не тое, што там мяне неяк сюжэтам, альбо штосьці, я не ведаю ама нічога пра гульню, я просто побачыў крафт. Я просто побачыў, як по тыпу робіцца там у другой частцы агонь по тыпу вогнішча разводзіцца. Вось я такі у гэты момант мяне зачапіла гэта ідэя, і ў мяне ёсць жаданне пагуляць у Форест. Любы, насамрэч, бо я пропусціў яго, мяне прайшоў. One down. І 1000 яшчэ адпраўляецца на Void Bastards. I'm still Для тых, хто не ведае пра Void Bastards, гэта... нам трэба у цэнтральнага неяк прабіць яго. weakness. І ён слабы да фізічнай. Давай вось цябе. Так, вось у аднаго ворага. Гэта не той тып. Давай. Для тых, хто не ведае пра Void Bastards, гэта рагалік, у якім вы гуляеце за вязняў, касмічных вязняў, якіх выпушчаюць з нейкага крайгеннага сну, нешта мне такое падаецца. І яны павінны здабываць рэсурсы. Не памятаю, вось гэты момант выбачаюся, калі не маю рацыі. Бо яна ў мяне ёсць, яна вот крышачку яе пагуляў, можа хвілін 30. Мне вельмі спадабалася ідэя, канцэпт, і я не прасунуўся далей. Вось, і вам выпадае нейкі вязень касмічны, які займаецца тым, што здабывае нешта для там карпорацыі, альбо для чаго, здабывае рэчы. Ён высаджваецца ў розных месцах, і ваша задача прабрацца як мага далей за гэтага вязня. Вязень загінае, і тады вам выдаецца іншы вязень. І ў гэты момант гэта яшчэ акрамя таго, акрамя вось гэтага моманта яшчэ гэта шутер.
Гэта шутер. І вы павінны прабірацца па лакацыях і здабываць як мага больш усяго I'll do it. па дарозе. Потым, збягаючы зноў на свой карабель, вы ляціце далей. Даволі прыкалдас. Спіс выглядае жыццярадасна. Гаррі Поттер, Сімс, My Little Pony. Было б смешна, калі б паміж гэтага былі нейкія Вархаммер, Манхант ці Амнезія, своеасаблівыя жанравыя арэлі. Цудоўна было бы. Пачынаеш звычайным байструком, скончваеш майстрам або сваёй фракцыяй. Это пра... Я зразумеў, так. Там есть так, там есть яшчэ стрым па анекдотам. Ён яшчэ дзесьці ўнізе ў топ-10 зараз не пралазіць. Мне падаецца, на анекдотах зараз 1000. Так, моцны вораг. Паспрабуем яго забіць. Мы зараз знаходзімся трошачкі у дадатковай, скажем так, не на асноўным шляху вежы, але тут можна атрымаць асабістыя ўзнагароды. Усю тую ургію зараз сюды выкідваць будзем. Я выбачаюся для ўсіх, але не заўсёды аднаўляю своечасова спіс у гэтым самым на тэлеграфе. То бок там спіс, поўны спіс гульняў. Я яго аднаўляю раз, не абавязкова кожны дзень. Там спецыяльна дадаў дату, калі ён быў адноўлены. Вось, он можа быць не вельмі актуальны. Не заўсёды вельмі актуальны. Вось, у мяне ёсць думка, можа я паспею да 4 на 7 заправляць 1000. Я, можа, паспею на гэтым тыдню зрабіць, каб наш спіс быў аўтаматычны. Ён просто паказваў усе гульні, якія ёсць у нашым спісе. Але там трэба трошачкі пабушкацца з дынамікай. Таму што калі змяняеш колькасць радкоў, яна можа ўсё палезці. Ось, зараз як яно зроблена, яно вельмі штучна зроблена, і толькі пад гэты варыянт. У OBS трошачкі сваё бачанне аб тым, як спіс вось гэты скролячыся павінен працаваць. That's a win for the team. Good job, everyone. Новая персона, Сарасваці. Я так разумею, што гэта будзе нешта індыйскае па назве. Oh, hello. Давайте адразу паглядзім. Так, где там персоны? Сарасваці. Хінду, так. Богиня Рек. Форма. Угу. Это уже на выход. З дадатковай энергіі мы бачым, што на гэтым паверсе адбываецца і на наступным нават. На гэтым тыдню высокая верагоднасць, што у нас Zero... Як там? Вылетела з головы назва. Цудоўна Карамару паваліў. Зараз я хусненька пагляджу наш спіс. Давайте. Што у нас у аутсайдерах зараз знаходзіцца трошачкі ўнізе? У нас там знаходзяцца The Longest Journey, цудоўная гульня, The Invincible, Among the Sleep, мне падаецца, выпаў зараз са спісу. Не, ён літаральна трымаецца на самом краю спіса. The Invincible 1200, Анекдот на 1000, The Longest Journey зараз 600, What Remains of Edith Finch 100 поінтаў ёсць, Героі Меча і Магіі 4 100 поінтаў, Rimworld 100 поінтаў, і там яшчэ дадаткова некалькі гулін, на якія я літаральна сам закідваў яшчэ, калі мы толькі пачыналі з гэтым спісам. Ось. Там я спіс дадаў 5 гулін, якія, на моім меркаванні, маглі бы быць вам цікавыя. Там у спісе Beyond Good and Evil, Alien Isolation і штосьці яшчэ. Я зараз зачыніў ужо і не памятаю дакладна. Не, зараз разгонімся трошечкі. Прыём. Цудова. Напалі. Цемра. Цудоўна, мы зараз яго праб'ем. Без праблем.
там собі не закинеш, ніхто не закине. Я там літаральна спеціально кинув по 50 поінтів, каб було бачно одразу і спіс у 5 годин, і було нейке базове по типу, ну, чим можна було показувати ідею основну, але ж вона перебивається доволі хутенько. А ось. Каб ви розуміли, зараз тот топ-10, які знаходяться, може, окремя одної гульні, про яку я нічого не ведав, ось яка зараз утопія, це Zero Escape. Я про її нічого не ведав до того моменту, на який я позакидували. Яны... ну і Гаррі Поттер, мені подається, перший PlayStation, яны усі знаходяться у моїй молодості гулі, на які я ждав погуляти, как бы розуміли. Яно усё ровно ёсць у моїм списі гэта. Які прикладно зараз на 280, нешта такое, я недавно не заходив на його глядеть, колькі там їх. 286, коли я прошлый раз мені. Альбо 386, я зараз що можу бути. Нешта такое. Да халеры ўсяго. Нават Стыкс, які мы праходзілі ў пятніцу, ён таксама быў у гэтым спісе. У меня было жаданне перапрайсці Стыкса. Так, ён прапшаецца. Пацягваем яго кідаць на зямлю. Чую, що ми його заб'ємо до того, як він почне свої моцні атаки наносити. Альбо ні. Уф. Мені падаецца гэта атака, якая павінна забіць персонажа адразу, то бок на 100% здароўя. Тут ёсць такія атакі, які інстакіл, яны так і называюцца, рознымі элементамі, але ў іх верагоднасць трапнасці вельмі нізкая. І лепей біць у слабага ворага да яе элементам. Так. Палечым нажом. Тыкс добры. Мне падабаецца. Я, давно яго. 1000 адпраўляецца на атрыманце ходзіць фініш. Мне, на жаль, я гукаў. Зноў, як звычайна, гэтая халяра не працуе, і я не чую. І я вітаю цябе мега па-адзерскі. Стыкс вельмі ладны. Я гэта вельмі згодны. Ось. І, на жаль, гэта тая гульня, якую не ведаю, што не так і пайшло, але пра яе амаль ніхто не ведае. Але там усю гульню гобліна харызма выцягвае. Гэта таксама ёсць такое. Увогуле, там хапае чаго крутога. Зразумела, што Стыкс па тыпу робіць 60% гульні, але ж усё ж такі цудоўны сусвет, цікавы сюжэт, ёсць што паказаць прыемны, гэта прыемны стэлс для тых, хто каму падабаецца. Стэлс гэта вельмі добры падарунак таксама. Так, Арыгана таксама дадала. Вось. І там хапаю сваіх мелкіх кавалкаў, на што паглядзець. Добры дызайн узроўняй, асабістасці ў першай частцы. Я не ўпэўнены зараз наконт другой, бо я не ўпэўнены, што яны ўзроўні перавыкарыстоўваюцца, як у першай частцы, але першая была зроблена з разлікам, што ты можаш адзін узровень у некалькі шляхоў 2-3 разы прайсці, і гэта будзе ўсё роўна цікава. Гэта круто. Гэта цудоўныя канфлікты атрымліваецца, што па тыпу, бэктрекінг, ты ходзіш там жа, дзе і быў. Ёсць вельмі розныя бэктрекінгі. Ёсць бэктрекінгі як у Нір Аўтомата, а ёсць бэктрекінгі вось як у Стыксе. Гэта вельмі два розных бэктрекінга. Так, у нас ёсць на наступным паверсе нейкая пагроза і ёсць тэлепорт назад. Давайте скарыстуемся прадметамі. Вяртаем сабе трошки здароўя. Але паспрабуем прабівацца далей. Яшчэ. Калі атрымаецца, мы дойдзем до канца гэтай зоны. А вось і наш моцны вораг, які выглядае як пясочны гадзіннік? Што? Гэта так яна нагадвае, што гэта ахоўнікі паверха. Там у цэнтры яшчэ статуя. Хулагуп. Так. Пайшлі забіваць іх.
Так, мы зноў не ведаем, у чым іх слабасць. Але... Паляпшэнне. Давайте выкарыстаем вось гэта. Мы ніколі не карысталіся тэоргіяй Карамару, якая дае усім персанажам, што наступная іх атака, фізічная атака, будзе ў 2 разы мацней. І гэта даволі крута, у асабістасці з нашым зараз этапам, у якім 2 персанажа літаральна проста фізічныя. Яшчэ хацелася анімацыю паглядзець. Цудоўна. Ну что, поехали по физичных атаках. Что у нас самое моцное? Пожадано по усім ворогам. Не, слабенько будзе. Вось гэта. Deathbound. Я спадзяюся, яны не блакуюць усе фізічныя атакі. Цудоўна, не блакуюць. Давай фізічна іх. Цудоўна, яны яшчэ слабыя да гэтага. Перадаем атаку на Аіс. І нанясем моцную, можа, атаку вось. Што у нас трымаецца з гэтага? Слабасці ў іх няма да гэтага. На жаль. Что она может? Она может подлячить, покуль такая справа. Ровно героя не забили. Карамара выкарыстоўвае зараз прадмет, бо на яго наклалі статус канфуз. Ён тады робіць рандомныя, просто выпадковыя рэчы. Ён зараз кінуў прадмет ворагаў. Что у нас есть? Не то. Можа палячыць усіх. Давайте пашукаем нешта на лячэнне. Медіарама, вось гэта. Усё і партыі вяртае здароўе. Контратака. Ён была заблокаваў фізічную атаку і адбіў яе назад. І зноў. Мы зараз павалім 2. На жаль, мы не ведаем, у чым слабасць вось гэтай. Зараз праскануем яе, можна знаць. Электрычнасць. Добра. Знаем, чым біць. Ведаем. Маланачка сюды. Стикс вийшов один год з Middle Earth Shadow Mordor, Civ 4, Alien Isolation, Assassin's Creed 4. Добрий час розпрацовщики отшукали, каб релізну Stealth Section. Ага, ось зараз це трошки становиться відомо, у чому проблема. Каток прикольно розмішаний. Дякую, так, спеціально. Ён літаральна адлюстроўвае колькасць ума, не адлюстроўвае колькасць падписчикаў. Не падписчикаў, а фоловераў. Так. Так. Удобно. Будзе зараз даволі складана, у нас пакрыху скончваецца мана, і, каб вы разумелі, мы у гэтым забеге ў Тартар мы яго вельмі вялікім зрабілі. Так, я там капелюшніку трошечки каментую. Айгес разумее, што гаворыць Карамару і можа перакладаць нам. І капелюшніка здзівіла, што яны рэальна могуць размаўляць паміж адзін адным, альбо проста прыкідваюцца.
І Карамару працягнуў сабака. Ён працягнуў распавядаць, і гэта Айгес перакладала. Па тыпу, увогуле, гэты капялюшнік вельмі круты хлопец. Ён яшчэ мой лепшы сябар. Ён добра даглядае, ён не толькі моцны ў бойцы, але яшчэ і добра за мной даглядае ў інтэрнаце. Учора ён пакарміў мне скарміў вялікую пайку, калі ніхто не ведаў. З яго ранца літаральна нікога хера. Копі размаўляць пайшлі. Так. Трэба палячыцца. У мяне хапае да халеры прадметаў на лячэнне. У мяне 94 прадметы, якія вяртаюць 30% здароўя. Я зараз буду карыстацца тым, што фіксаванае здароўе вяртаюць, то бок па 100. Ага. Памідоркі нашыя таматы, якія мы вырасцілі самастойна. Rare treasure chest. У гэтым куфры можа быць нешта асабістае. Ён адчыняецца фрагментамі, якіх амаль ніколькі не даюць. Ну, якіх іх дастаткова літаральна вось столькі, сколькі патрэбна, але ўсё імі не адчыніць. Давайте не будзем апранаць, пакуль паглядзім, ці добры гэты прадмет, ён пойдзе нам. Нельга напужаць і зніжае фізічны ўрон. Але даволі моцнай. Абароны шмат дае, давайте возьмем сабе. А Шинджира можа дадзім тое, што ў нас было зараз. Што там забраняў яго? І гняў яго, не браня, аддадзім яму. Powerful enemy spotted. Вы паглядзіце на яго. Сёмая аркана. Блин, я не памятаю, што за сёмая аркана, што за нумар, і чаму ён танк, як танк выглядае. У нас быў босс, які нагадваў танк, але ён быў адначасова калясніцай і... не памятаю. Справядлівасць, мне падаецца. Я не памятаю, якая з іх сёмая, які восьма. Чыю пайку чорны капелюшык скарміў добраму хлопчыку. Вось гэта я не ўпэўнены, але ён дакладна не жадае, каб хтосьці даведаўся чыю. Што у нас па прадметах? Можа зараз яшчэ ману вяртаем галоўнаму герою, бо з босам з гэтым... Шпінат. Давайте ось гэтых. Возьмем яны даволі танныя. Моцны ворог лёгка. Leader. Preparing to engage. What to do? Так, мы не ведаем, да чаго ён слабы. Так, гэта калясніца, яго аркана гэтай цені калясніца. Чым цябе прабіць, паспрабаваць бы? Давайте святло. Просто поглядим. Не. Ау. Я загрузил три кулі. Три снарады. Дзіўна. У нейкая у гэтай калясніцы асабістая механіка ёсць. І ён зараджае кулі. Але што гэта значыць, не зразумела. Давайте цемру паспробуем. Будем пробовать усе элементы, якія ёсць, як звычайна. Теургія пайшла. Не пробівае яго. Не то, каб моцна. Этого недостаткова. Зноў жа, недастаткова. Можа зараз у мяне атрымаецца прасканаваць яго. Слабасці. Вецер. Цудоўна. Знайшли слабасць. Гэта каб пракінуць толькі. У нас яшчэ з ветрам ёсць. Такое сабе. Не, у нас не тое, каб хапае.
Ну, давайте ось так. Чудово. Але здоров'я все равно до холери. Він підняв атаку. А, вось гэты тры снарады. Атрымліваецца ён... Ух, як ён себе прабафаў. 2 кулі зарадзіў. Як гэта працуе яго? Flashing won't work. Don't bother with sword. Чым можна цябе паспрабаваць? Працягваем цемрай, можа за крамару біць. Почней. Пам'ятаю, як на телебаченні коментували танки X по часу были. What is optimal? Так, блин. Давайте поднимем оборону усіх у партии. Это нам допоможе. Загаловно мы зараз возьмем теургію і полечим. Бо страшного здоров'я доволі шмат. Особистості нашого капелюшника. Я все еще не запомню его имя. Я специально его спробовал запомнить у початку стрима. Рагаки, магчыма. Одна куля. Блин, ён все меньше и меньше гэта горш по типу кулі ён выкарыстоўвае, альбо гэта наадварот. Добра, што ён так меньше не скончыцца ў яго. Так, фізічная атака у одного ворага. Нізкая верагоднасць накласці. А, блин, не той элемент узяў, ён увогуле прадзяўбаў такую моцную атаку. Працягваем прыбіваць вецер. Бо гэта адзінае, на што яго можа паваліць. Але зноў жа, не то, як моцна яго б'ем, яго абароны здам. Ау, у нас амаль один мертвый. Карамару. А что ты можешь зрабіць зараз? Да не той, каб шмат, давай просто такой. Нам патрэбна рашэнне. І ад усіх. Sometimes so serious. It's like the air is electrified. What is optimal? Пачынаем лячыцца. Sorry about that. I'll go with. Лячэнне, у каго яшчэ я наверусь. Калі ласка, галоўнае, скарыстайся Анубісам, нам патрэбна Анубіс, каб палячыць усіх. Thank you for your support. This. Цудоўна. Ён падняў атаку, абарону. І трапнасць сваю. Яшчэ ў варот ад нас. Панцыр. Давайте уже танк гэты. Вось гэтым. Блин. Ай. Давайте потратим шмат здароўя, мы зноў паспрабуем. Я прадзяўбаўся тады. У нашага капелюшніка ёсць адна атака, якая займае спачатку вось зараз ён страціў шмат здароўя. І яго наступная атака фізічная будзе вельмі моцная. І плюс да гэтага яшчэ падвышае верагоднасць крытычнага удара. З-за гэтага ён становіцца вельмі моцна, але яму патрэбны цэлы ход, калі ён з нізкім узроўнем здароўя адносна. Вось, гэтым я хацеў скарыстацца, але я трапіў у той фізічны варыянт на як гэта рэжучы ўрон, да якога вораг увогуле не атрымлівае нічога за яго. Так. Зараз, калі ход дойдзе да капелюшніка, я адкрыў моцна атакай. Атака тут будзе біць чым ёсць. Шарга капелюшніка, не? Я нават контратакаваў.
Цудоўна. Ход капялюшніка. Do this. Вось гэта так. Калі пашанцуе, яна яшчэ і катовая будзе. Я нават не трапіў. Цудоўна, цудоўна. Столькі падрыхтоўкі, вось дзеля гэтага. Цудоўна. Тут пачуццё здароўя. I'll go with it. Gunga! You sure know how to impress. Let's do it. Цудоўна, перамаглі. Ага. Yeah. Так, звычайна тут ёсць яшчэ месца, дзе можна заўсёды ўзнагароду атрымаць. It's one damn fancy chest for the tip. Цудоўна. І гэта яшчэ адчынім. Абутачак. Каму яно можа падысці? Давайте паглядзім, наколькі яно варта таго. Так, абутак. У нас такі сабе. Давайте возьмем насамрэч. А не, яно маны дае. Ты, якія на нас зараз, яны даюць нам даволі шмат маны. 30 максімальна. Не, нам прыйдзецца яго пакінуць. Але вось шинжыра... Няхай будуць. Дадзім яму. У нас есть два варианта зараз. Пайсці праз тэлепорт і вяртацца назад і скончыць на сёння з тым самым з цёмнай гадзінай. Або паспрабаваць прасунуцца далей. Я думаю, мы яшчэ даволі далёка да наступнага рэгіёна. Давайте можа вось пачатак новага рэгіёна. Мы дакладна нават не ў сярэдзіне. Напрыклад, у папярэдняга рэгіёна, каб перайсці на новую палову, гэта было прыкладна 20 паверхаў. Тут мы літаральна паверхаў колькі? 2? Сур'ёзна? Не можа быць такога. 117, 126. Не, мы нават і не блізка. Хутчэй за ўсё гэта не яно. Будзем вяртацца. Яшчэ вяртаемся ў наступны раз. Бо я не жадаю страчваць яшчэ мана. У нас яна не бясконцая. Так, зарэгіструем новыя персоны, якія пазнаходзілі. Welcome to the Velvet Room. Register. Will you register it to the compendium? All registered. Is overwriting acceptable? Так. Are you finished? We look. Цудоўна. Можна пакідаць. Oh, Мы hello. пакідаем цёмную гадзіну, і гэта значыць, што мы пераходзім у наступны дзень. Оп! А гэта што ў нас? Hi. It's been a while. Я сёння распавядаў у першай палове стрыма, я распавядаў прыкладна падзеі, асноўныя падзенні, якія зараз уплываюць на гісторыю. І зараз у нас уначы, у цёмную гадзіну, пакуль мы спім, да нас прыходзіць Фарос. Гэта маленькі хлопчык, які ў самым пачатку гульні даў нам падпісаць нейкі дзіўны кантракт. Тады мы не разумелі, што мы падпісваем. І я зараз, нават і зараз я не ўпэўнены, што мы падпісалі. Але прыкладна яго мы думалі, што мы падпісваем нейкі кантракт у інтэрнэце. Але ж мы падпісвалі не яго, мы падпісвалі кантракт, што несці адказнасць за свае дзеянні. Прыкладна такое. Three вось гэты seasons хлопчык have тут. passed since we met. Прайшло 3 сезоны з таго Time моменту, goes як мы by сустрэліся. so quickly. Час праходзіць так хутка. Many things change. І у гэты час так шмат чаго змяняецца. But at the same time,
Some things in this world Але ў той жа always час remain the некаторыя same. рэчы ў гэтым свеце застаюцца тымі ж самымі. Don't you agree? Ці ты згодны? Это праўда. I see. Мы не паўнагадовыя, ніякія подпісы без дарослых не лічацца. А калі ў нас няма бацькоў, што рабіць? Тым больш з інфернальнымі істотамі. Тут яшчэ ўвогуле не зразумела, што з гэтым фаросам. If that's what you say, then it must be true. Калі гэта тое, што ты гаворыш, тады гэта павінна быць праўдай. Talking with you has stirred up certain memories. Размова з табой узняла некаторыя ўспаміны. Like that tower, for one. Напрыклад, гэтая вежа, адна з іх. Што? It's been on my mind a lot lately. Я апошнім часам даволі шмат яе ўзгадваю. I wonder, will our relationship stay the Я same? думаю, ці застануцца нашыя адносіны тымі ж самымі. Я не ведаю, хто ты, блін, такі. Or will it evolve? Альбо яны эвалюцыяніруюць. Ну, па тыпу, зменяцца. No matter what the future holds, you and I will always be friends. Незалежнасці ад таго, што трымае для нас будучыня, ты і я заўсёды застанемся сябрамі. Хлопчык, ты жудасная істота. Я не ведаю, хто ты ўвогуле такі. That much is certain. Гэта дакладна вядома. З-за чагосьці Фарос сумна усміхаецца. Я адчуваю, што наша сувязь крэпне. У яго аркана смерць. 6 ўзровень ужо гэты аркан у нас. I'll see you again. Я чуў, што пасля забароненых рэчаў павінен быць апекун. Нешта я яго не бачыў. Я не ведаю, дзе ён, але ён дрэнны апекун. Я чуў, што пасля забароненых рэчаў вочы робяцца жоўтымі, але гэты хлопец быццам жменямі жарэ сіні лёд. Так, нешта не то. Але пасля якога наркотыка можна пачаць тэлепартавацца? Вы бачылі, ён толькі што знік. Паведамленне ад Фулкі. Гэта... Фулка прапануе кудысьці пайсці сёння, але давайте паглядзім, у нас улюбёнае шоу павінна быць зараз. Нашае нядзельнае. Будзем паглядзім яго і потым ўжо будзем адказваць па тэлефоне ўсім. Пасля кожнага галоўная доза. Але не пра гэтую тэлепартацыю меў на ўвазе. Айгіс, што ў цябе? Так. Шоу. Пачатку шоу. It's amazing commodities! I'm going to do it. Good, good. Добра. Это выглядае неблага. Kid. 24 тысячи? Не, нормально. Нормально, хороший. Заказываем. Thank. Bye-bye. Добра. На 10 у аўторак павінна прыехаць наша доставочка. Yes. Так. Oh, Прадмет атрымаем зараз. Але машыннае масло. Так. Што я забыўся? Я нешта жадаў. Так, вось, телефон. Дзе там Фулка жадала пабавіць час разам. Блин, я думал, нейкая будзе па тыпу працяг яе гісторыі, але на жаль не. Просто як я разлічаю, ці важны гэты момант у гульне ці не. Калі гэта важны момант, хоць неяк важны момант у гульне, а не просто так размова, яны агучана ўсё. Ёсць агучка. Зараз яна толькі надпісы, і гэта значыць, што хутчэй за ўсё это не вельмі важна. Яна жадала нешта нас спытаць. Што нам больш падабаецца, японская ежа альбо заходняя ежа?
Ежа ёсць ежа. Oh, really? Блін, яна спецыяльна гэта пытала, бо яна крыху вучыцца гатаваць і, блін, гэта не дапамаглі. Мы зараз ёй вельмі не дапамаглі. Дранікі, ну, блін, там такога варыянта не было, я б не мог его браць. Арэгана пачынае кампанію, выбарчую кампанію за Сімсаў. Калі што, мы дамовіліся, што гэта будуць першыя Сімсы, наколькі памятаю, так? Oh, welcome back. Так. І мы яшчэ час можам пабавіць. А вось Кенамада. Гэта вось з-за гэтага хлопчыка адносіны выпадку раптоўна пачаў капялюшнік, вырашыў, што трэба далучыцца да нас. Што з ім не так, мы не ведаем. І зноў жа, хутчэй за ўсё, гэта не тое, каб распавялі зараз. То бок мы можам бавіць часу колькі заўгодна з Кенам, але яго гісторыю мы не адчынім. Зараз, напрыклад, з ім ён прапанаваў нам пагатаваць разам каву. Coffee's meant to be taken black, don't you think? It's the only way to experience the natural taste of the beans. The one from Brazil is very smooth, while the Kilimanjaro one is more sour and Каб full-bodied. вы разумелі, гэта хлопец з пачатковай школы, але такое адчуванне, што яму гадоў як мінімум 25-30. I read about it in a book. I also learned how to brew it and stuff. But it doesn't taste much different from the instant type. I wonder if the beans aren't good quality. Мені Барбіка бавіць час з Кеном. Ну, выбач. Так атрымалася. Працягваем бавіць час з Кеном. Ён разбіраецца ў каве і у яе прыгатаванні, але нешта пайшло не так, бо гэтая кава, якую ён зрабіў зараз, нягледзячы на тое, што ён добра абраў зерне і перамалоў яго, яно ўсё роўна не лепей, чым хуткага гатавання кофе, кава. But they say that drinking coffee can help you relax and concentrate better. I just thought something like that might benefit us in our upcoming battles. And I figured if I could learn to make good coffee, people might find that useful. I'll do some more research. I can tell there's room for improvement. Цудоўна. Ён прапануе гатаваць, ён жадае, каб усёй камандзе. Справа ў тым, што нам у бойцах у бойке дапамагае любой момант, то бок адчуванне, з-за таго, што уся бойка гэта адчуванне літаральна, яно не тое, каб зусім толькі аб фізічным стане, па тыпу, хто мацней б'е, а яшчэ аб ментальным стане, то просто добры настрой можа дапамагаць у бойцы. І за гэтага Кен нам зараз і так сканцэнтраваўся на каве, бо гэта можа дапамагаць нам у баях, у нашых аперацыях. I just can. Я бачу, я заўважыў, я зразумеў. Please, take the leftovers with you. Although, you might not necessarily like it. Хоць кава не вельмі атрымалася, але ён прапанаваў тое, што засталося Sure, забраць I'd з сабой. prefer my coffee to Яно taste будзе даваць нам good, but- ману. І гэта цудоўна, бо прадмет на ману вельмі It's not that I каштоўны. don't appreciate the flavor. It's just that it's not good for an elementary school kid to drink too much. So, and you seem like someone who'd appreciate a good cup of coffee, like from a cafe. I hope you have another cup the next time I make some. I'll make sure it tastes better by then. Well then, good night. Да наступнай поўні засталося 20 дзён, гэта даволі доўга. Калі мы будзем хадзіць яшчэ ў Тартар, а хутчэй за ўсё адзін альбо два разы мы ў гэты перыяд сходзім, то бок гэта будзе... Зараз сённяшні быў вельмі доўгі заход у Тартар, але я шмат чаго рабіў. Я первую гадзіну літаральна сканаваў першыя паверхі і выясніў, што насамрэч я мог гэта зрабіць літаральна за 5-10 хвілін, замест таго, каб прабіваць гэты паверх, я мог проста аб'яднаць персону, якія мне патрэбны, якія я шукаў там.
І праз 20 дзён наступіць поўня і будзе наступны босс. Можа нават 2, я не ведаю, можа нават 3. Халера яго ведае. Сёння мы дакладна туды не дабяремся да босса, але ж усё ж таки мы прыкладна ў тым перыядзе. Яна наогул вучыцца? Вось зараз мы вучымся. Attention, Літаральна. please. Ты, як толькі ты спытаў, нам адразу зараз яшчэ пытанне і экзамен можа дадуць. Wow. Ну, гэта было вельмі простае пытанне. Я нават не ведаю, ці... Можа, проста ў японцаў такога выраза няма, па тыпу, пра каго гаворыць ваша лепшая палавінка? І пытанне было, гэта ваш, па тыпу, чалавек, якога вы кахаеце, альбо ваш вораг, альбо ваш ментар. Ну, з розных пунктаў гледжання гэта можа быць хто заўгодна з гэтых варыянтаў, але ж ўсё ж такі заўсёды звычайна гэта... Мне падаецца... я ж толькі што падняў харызму. Можа пабавіць час з вікары першыню. Hey, so Я нажадаю аб чымсьці пагаварыць, але нам патрэбна было харызмы, каб звярнуць на сябе ўвагу. Недастаткова харызмы, да, гэта. Я прапаную пайсці на дах. thanks. Размовляць там. Гэта пра яе гаворка, я пра яе распавядаў. Яе тата быў галоўным навукоўцам у лабараторыі, якая выбухнула 10 гадоў таму. І гэта з-за яго з'явілася цёмная гадзіна. Never mind. Just forget about it. I guess saying that only makes you more curious, huh? Yeah, I'm not surprised. Sorry about that. So, you might have forgotten all about this, and it's totally fine if you do. But when we were at Yakushima, I said some stupid things. And I just wanted to Яна say жадала I'm sorry. выбачыцца за падзеі на востраве, калі мы улетку адпачывалі на востраве, яна разлавалася на свайго тату і рознага нагаварыла. Яна насамрэч не памятаю чаго, за што яна выбачаецца, але яна лічыць, што гэта была праблема. You know, I always felt like I wanted to just be normal. Among the Sleep прасоўваецца на 1000 пунктаў. Дзякуй вялікі. I wanted to have a family like all the other kids. Mom and dad to come home to. Яна не тое, каб шмат карыснага, але проста дзеліцца сваімі пачуццямі, бо я заўсёды жадала расці ў звычайнай сям'і. Але я нагадваю, яе тата быў навукоўцам, які не тое, каб шмат бавіў часу з імі. Why do we have to be different? Цмоўка, ўсё добра, бэйб, я наогул не чуў, што ты там казала. Не, яна гаварыла шмат карысных рэчаў, але карысных рэчаў для сюжэта я толькі такія рэчы запамінаю звычайна. Why us? Oh, sorry. I didn't mean to lump the two of us together. But I feel like you understand and have been looking out for me. At least that's what I think. Is that just wishful thinking? That's how I really feel, though. Новий social link. I am thou. Thou art I. Thou hast established a new bond. Thou shalt have our blessing when thou choosest to create a persona of the Lover's Arcana. Цудовно. It's getting cold. Let's go home.
Які дзіўны таймінг у бота, бо ён павінен кожную гадзіну адпраўляць паведамленне, але ж яно неяк не супадае. Дзіўна. Вось, адчынілі новую размова была хутчэй за тое, што яна жадала выбачыцца, і яна неяк суадносіць нас з сабою, бо у нас таксама праблемы, ну як праблемы з бацькамі. У нас літаральна няма бацькоў ўжо апошнія 10 год, і яна адчувае нейкую блізасць да нас, але справа ў тым, што мы-то як гульцы не ведаем увогуле, што з нашымі там бацькамі адбылося. Это самае дзіўнае ў этой сітуацыі. А што там, якая вінда ў цябе стаіць? Фука, гавары. Ты разумееш, што ты ў 2009 годзе? Гэта павінна быць якая там вінда ў нас зараз? У лепшым выпадку 7-я. Няма бацькоў, няма праблем. О, як японцы нават ведаюць старажытнае ангельскае ты да канчаткі другой асобы, мол, самі англічане гэта пазабылі. Ну, блін, гэта ж не толькі зусім складана. Яны літаральна гэта зрабілі для там 3-4 фраз у гульні, і вось гэта I'm thou art I, гэта ёсць у кожнай персоне, гэта такая фішка. Карамару, что ты ожидаешь? Пошли глядеть телевизор. Давай. Зноў про ваўкоў нешта паградзім. Блин. Я так разумею, што ніякіх ужо гісторый пра Карамару, пра то, як яму падабаецца альбо не падабаецца, ўжо не будзе. Гэта проста па тыпу бавім час і атрымліваем за гэта поінты, але не пашырае нашы адносіны. На жаль. Блін. Ось, калі бы мы займаліся толькі тым, што проста... Чым ты мяне здзівіш зараз, Метэйгорай? Цікава. Калі б мы просто займаліся тым, што жылі жыццё у школе, бавілі час, а не хадзілі бы ў тартар, то гэты 20 дзён пралецелі бы проста імгненна. Ён наш баксёр узгадвае. У цябе яшчэ 7-я стаіць. Я скажу, маё меркаванне, 7-я найлепшая вінда. Можа, яна не папулярная, але 7-я, па-майму, на мой погляд, гэта найлепшая вінда. Я з тых, каму падабаецца XP, але лічу, што 7-я лепей, чым XP, і у мяне ёсць... Я лічу, што яна самая лепшая вінда ў сутыкненні паміж новымі Windows і пасля XP. У яе ёсць, скажем так, плюсы новых Windows'аў, і няма іх праблем. Вось чым яна падабаецца. І яшчэ з-за таго, што яе шмат чаго з XP ёсць. То бок усё на месцы. Ось. Таму я табе, Метэйгорай, разумею. І я бы... Гэта не тое, каб мяне здзіўляла. Так, ён узгадвае тое, што засталося 3 апошнія цені. І нагадвае, што засталося толькі 3 тыдня да поўні. Ён бы такі, блин, я б лепей адразу з усімі 3 змагаўся, каб мы не марнавалі час. Так, з кім мы можам пабавіць час? Які у нас варыянты ёсць? Юкары, жадаю, блин, да халеры каго? Это капец. Давайте з Юкары, потому что мне не вельмі цікава. Яна адна з галоўных персонажаў, і з яе цікавей за ўсё павінна быць. Яна пытае, каб мы праверылі Карамару. Давайте пошукаем яго. І танкі Карамару. Давайте побавим час з ім. З Карамару веселей за ўсё бавіць час, мне падабаецца.
Так, Рэгана, я ўсё чакаю, калі памрэ сваёй смерцю, а ён працую, вось на ім стрымы і гляджу. Блин. У мяне, залежыць ад таго, што лічыць старым кампом, бо мой зараз бягучы комп, яму 7-8 гадоў прыкладна. На ось. Што ты нам заўважыў, Карамару? Што здарылася? We're in trouble. It's my friend. Што з твоім сябрам? Карамару? Разбярайся. Так, яе сябар, ён наступіў на хвост нейкаму сабаку. Now he won't stop chasing him. І зараз сабака гоніцца за ім. Вельмі раславаны. Окей. Я не вожу яго ў кіно, так навошта мне вадзіць яго ў кіно? Можа там мне і падабаецца. Ён там сядзіць на версіі, выбачаецца. Можа злазь уніз? Зараз Карамару дамовіцца. Дамова паміж сабакамі. Нічок сабе. Уплыў Карамару. What's wrong? It's okay. You can come down now. Хутчэй за ўсё, можа, блин, калі падумаць, можа за гэтыя адносіны не звышаюцца рэальна. I can't get down. Значит, ты можешь спуститься. Як залез, так и спускайся. It's too high. I shouldn't have climbed up here. Мы помогли ему спуститься Dog вниз. in the jungle gym were so scary. I thought I was gonna die. Thanks for helping me, mister. Right. Thank you too, Koromaru. And I brought them here. I knew where to find Koromaru all along. I heard from the priest. He said Koromaru would be at the shrine gate, looking after all the people in town. Яна чула гэта ад Сатара. Зараз, каб вы зразумелі, размова ішла такая сама па сабе, па тыпу, о, дзякую Карамару, што дапамог. І яна рэзка пачала распавядаць пра гэтага самага, пра Сатара, які быў гаспадаром Карамару. Яна гаварыла, што яна заўсёды ведала, дзе знайсці Карамару каля ўваходу ў святыню, але мы былі не каля яе, мы былі каля нашага інтэрната. І яна гаварыла, што гэта ёй сказаў стары святар, які сказаў, што Карамара будзе заўсёды каля ўвахода ў святыню і будзе назіраць за ўсімі людзьмі ў горадзе, даглядаць за імі. Што за кабзда? So, even though he found a new spot, Я проста лічыў, што гаспадар загінуў пару гадоў таму. А тыпу малая дзяўчынка не павінна такога памятаць ужо. Дзіўна. Нягледзячы на тое, што ён знайшоў новае месца, ён усё яшчэ абароніць нас. Ну, атрымаецца так? I knew it. Koromaru is this town's watchdog. Ага. Ну, мы ведаем зараз, чаму Карамару заўсёды сядзіць на сонейкі і ён проста, у яго ёсць звычка сядзець каля нашага ўваходу ў наш інтэрнат і ён літаральна там гадзінамі сядзець. Але гэта, аказваецца, яго звычка, каб яго змаглі знайсці, каб дапамагчы. Oh, by the way. Не будзем яе выкідваць, тым больш, што ў нас шлюза ніякага няма. Так, слухай, я ведаю, дзе капана вялікая костка. Каб я мог яго зразумець, трэба яго спытаць. Мы сябры. Я яму не гаспадар. Is there really
Тут есть тут уже розница, мне подается есть. Well, as long as he's happy. Uh-oh, you better get home soon. Whoa, you're right. Okay, see you guys later. Угу. У меня подвысілася мужнасць, але яна і так ужо максимальная. Я не ведаю, што далей будзе. А, ну вось нават напісана максимальная. Там няма куды яе падвышаць. Вось гэта месца, дзе пакідалі кветкі для святара, які загінуў. А ось наші речі. Welcome back. Чудовая такая ў шпіталі пакрыху пачынае адчыняцца і больш размаўляць, але выглядае так, што яна не хутка будзе яшчэ нам нешта карысна распавядаць. Так, дзе там нашая новая? Не тое, каб карысна тут. Давайте, можа, Джунпею гэтае было бы. Так, яму дакладна дапаможа. Не, лепей нават не яму. Хто слабы будзе да агня? Я ему не гаспадар, калі ён з'есць чыюсьці ногу, я не трымаю ніяк адказнасці, вось у чым розніца. Так. А то яшчэ павесіць гэта ўсё на нас. Калі што, я такой, я яго не ведаю. Ён сам па сабе. Блин, як у іх слабасці паглядзець, трэба персона мне падаецца і лезці. Не? Не тое? Вось сюды. Так, вось. Он слабы да агня. Панцелея, добра. Зараз шукаю, хто на слабы да агня з персонажаў, але адзінае гэта Пентасалея, і мы не можам, мне падаецца, даць гэтую броню ёй. Так? Я ўсё правильно памятаю. А не, можам. Добра, гэта будзе ідэальна, таму што тады гэта будзе бараніць ад агня на першы 3 хады у бойцы. Менш шансаў, што па нам праб'юць. Так, на гэтым, я думаю, я буду скончваць, бо у нас яшчэ 19 дзён, і мы дакладна да бонуса не дабярэмся. У наступны раз, калі будзем гуляць у персону, гэта будзе ў сераду, паспрабуем якамага далей забрацца проста па сюжэце, то мы будзем бавіць час у школе і паглядзім по 4, вось павінна нешта яшчэ раз павесці, можа гісторыя працягнецца далей праз яе. Плюс у нас нешта цікавае будзе чакаць на босе, і калі хутчэй за ўсё мы дзесьці альбо палову, альбо поўнасцю гэты 19 дзён да боса і прабяремся за адзін стрым. Можа, у залежнасці таго, як шмат падзей будзе. Ось, а я зараз буду глядзець, хто у нас чым займаецца, і перадам вас далей. Дзякуй, што прыходзіце. Так, нас. У нас чым займаецца? Я бачу, што і куткі зараз займаюцца тым, што стрымяць сам Heaven. Я нават не ведаю. Я не ведаю. Давайте я передам вас ёй, ім, і мы даведаемся у іх, што там увогуле адбываецца. Орел будзе спакушаць маланка на ютубе праз 15 хвілін. 15 хвілін я не дачакаюся ўжо, але калі вам будзе цікава, заходзьце да малатка. Апошнім часам ён яшчэ стрыміць адразу на абедзвюх платформах, то бок ён яшчэ з'явіцца і ў твічы. Так што можаце наведацца да яго.
Вось, а вам жадаю добрага вечара і пабачымся заўтра. Заўтра у нас Long Dark і мы будзем прасоўвацца. У нас хутчэй за ўсё будзе хуценька. Дзесьці канец гэта мы там спрабуем зараз дачакацца паўночнага ззяння. А зараз я пераўтвараюся ў якуткі. Пабачымся.